Так, тест, ёсць. І яшчэ Twitch. Ёсць. Цудоўна. Цудоўна. Вітаю ўсіх. Вітаю ўсіх. Мы зараз пачынаем. Пераправерыў усё, падаецца так, і па гуку ўсё нармальна, і мы ёсць на Твічы. Цудоўна. Вітаю. Працягваем далей наш заход Divinity Original Sin 2. Мы разбіраем, дакалупваем апошні акт, і ён даволі вялікі. У нас літаральна, можна сказаць, стрым крыху больш выходзіць на адзін дом. То бок, літаральна дом за стрым, і тое, там некаторыя трохі маленькія моманты, як бы недаразабраны застаюцца. Можа быць, у некаторыя домы будзем вяртацца, каб развязаць некаторыя квесты. Горад хоць і невялікі па памерах, але ён шматпавярховы, то бок кожны дом ён нешта важнае, якую-небудзь сюжэтную лінію закрывае альбо адкрывае і яе працягвае, скажем так. Вось, яно там крыху адно на адно завязанае. Вось, што мы зараз робім? Мы зараз у маёнтку лорда Кема. Лорд Кем — гэта лідар паладзінаў. І ў гэтага лорда паладзінаў ёсць, нягледзячы на тое, што ён такі тыпу стары ваяр, ён збірае, ён вялікі фанат калекцыяніравання розных штук. Вось, і вялікі фанат Люцяна, я так разумею. Увогуле, Люцян — гэта святы ў гэтым свеце, які быў аватарам багоў, можна сказаць. Вось, і па сутнасці я дакладна аблізаў карціну. Вітаю. Вітаю, Арыгана. Вітаю, Чватыты, вітаю, Тэнчык, вітанкі. Працягваем літаральна з таго моманту, дзе мы скончылі папярэдні раз. Я спецыяльна трохі пакалупаюся ў мясцо у розных штуках. Дам людзям трохі падсабрацца перад тым, як я пайду далей. Окей. Вось. Але план у нас такі, што мы, па сутнасці, скончым з гэтым домом, а гэта падзямелле, гэта канец, па сутнасці, гэтага дому, калі яно кудысьці яшчэ не прывядзе. Вось. І паглядзім. План быў наступны. Я зараз не магу паглядзець, можа быць, переключыцца паміж мапамі. Вось, але план быў у тым, што я пайду адну выспу там агляджу ў горадзе і з ёй скончу. Прыкладна такое. Так. Рэпліка статуі воўка. Не здзіўлюся, што тут можна нейкія сакрэтчыкі сабраць тыпу статую разам. Вось, тыпу, ёсць галава воўка, можа быць, па кавалках можна статую сабраць. Не здзіўлюся, калі на гэта што-небудзь ёсць. Гэта я яшчэ не ўсё глядзеў, так? Добра. Воўк-кантэнт. Вось гэта палічку не паглядзеў. Якой сабрацца? Это яшчэ адну часіну. Шкада. Я не ведаю. У мяне гэта пытанне па легалізацыі я ўчора прасядзеў. Карацей, у мяне маё вывучэнне польскай раптоўна расцягваецца ў вельмі доўгі час на я не ведаю, як распавядаць вам гісторыю, але калі коротка, у мяне ёсць трохі праблемы з легалізацыяй. Я як бы ва ўсіх ёсць у Варшаве, хто зараз праходзіць гэты працэс. Вось, у мяне трохі свой яшчэ выпадак, і я буду гэта... Я спецыяльна польскую вучу, калі вы сачыце за каналам, то у мяне, па сутнасці, актыўнае вывучэнне польскай ёсць, і раптоўна у мяне вывучэнне польскай расцягваецца... Я думаў, я ўвосень пайду здаваць, але я не пайду ўвосень здаваць. Не, адказа няма. Калі б быў адказ, насамрэч, можа быць, трохі мне эмацыйна лягчэй было бы. Карацей, адказа няма, але вывучэнне польскай расцягваецца ў сэнсе таго, што я зараз папрыкінуў, што атрымліваецца ў мяне таймлайну. Я не здаю польскую увосень, я здаю яе, можа быць, увосень наступнага году. То бок раптоўна планы, якія былі, яны уходзяць раптоўна, тыпу, не проста, тыпу, не паспяваецца штосьці і робіцца ў іншы момант, а цэлы год. Можа быць больш.
Гэта мінімум. Типу, прикидка прыкладна год. Ось такая штука. І планы трохи неяк трэба адаптаваць. Ось, ну ўжо адаптаваў, у прынцыпе. Як бы нічога такога. Просто што дыскамфорт будзе працягвацца. Карацей мой. З легалізацыяй. Ён расцягваецца. Чаму так доўга? Доўга там трэба тлумачыць увесь ланцужок тлумачэння. За пашпарта, так, за пашпарта. Ну, калі коротка, за пашпарта, так. І нельга падаваць те самае. Немагчыма здаваць дакументы, немагчыма здаваць польскі экзамен панчствовы без дакументаў. Ось. Ну, там дэталі так. Яно шмат чаго, карацей. Шмат чаго. Яно нават коротка просто і не распавесці. Трэба ўвесь кантэкст. Так, і ведаце, што я бачу? На продаж у Ифана сабралося столькі, што нам прыйдзецца адсюль сайсці прямо зараз. Таму што Ифан просто не здольны гэта ўсё ўцягнуць ужо. У нас ёсць палачка, якая не вельмі карысная, правильно? Лоіс, і яна не падыдзе, правильно? Ну, карацей, такое. Яно не той, каб трохі застрасавала, сапсавала настрой учора, але сёння падаецца нармальна, але мне неяк настрой скоча абсалютна за гэтай ўсей лупты. О, пачакайце-ка. Яны даюць ідэі ініцыятывы, ідэі лайфстил. Амаль тое ж самае, што ў нас ёсць. Слухайце, я яе замяню. Я хоць ініцыятывы трошки згублю, але жыць можна. Так, я вось так замену такую зраблю. Шкада, што яна... вось гэта на 20, то бок калі на наступным узроўні палачку яна атрымае, то яна атрымае палачку з 20, ну, з 3 інтэлектах. Гэта добра. Атрымаеш дакументы, паляцім у Японію. Ну, глядзі, прыкладна чаканні пра Японію гаворка, калі паездку ў Японію планаваць, то зараз планы, я скажу, сярэдзіна 28-га пазней. Таму вось такая... Вось прыкладна так. Зараз бягучыя расклады. Не жадаю табе сапсаваць настрой, але вось гаворка пра такое. О! Перстёнок які... не, ён нават горшы. Па сутнасці нічога не дапамагае. Трэба прадаваць гэта ўсё. Тут жесть. Ну, реально, ён перагружаны просто прадметамі на продаж. Я ўсе гэтыя перстёнкі, яны мне не патрэбныя. А ўсе гэтыя лыжкі, вілкі, якія я набраўся, відэльцы, тут набраўся, чаго толькі немагчыма. Тут талерачкі нейкія. Всё гэта на продаж адпраўляецца. Warfare Huntsman. Блин, у яго ўсё роўна лепей штукі. Можа быць, хаця бы, ну, магічную броню давайте. Давайте, пофиг. Трохи тут згублю трохи у пашкоджання, але хаця б магічнай броні больш будзе. А то ўжо соромна бегаю з перстёнкам на 16 ўзровень. На продаж адправіцца. Каб нават я не задумываўся над тым, каб яго пакінуць. Нічога у вас гарызонт планавання у мяне недзе на тыдзень. Слухай, у мяне тыпу хацелася б, ну, я разумею, пра што ты. Ну, тыпу, гарызонт планавання як бы не тое, каб... Я нават не ведаю, як гэта патлумачыць. Карацей, у мяне самога гарызонт планавання так-то не вельмі далёкі быў раней. Вось, не так давно толькі ён не трохі змяніўся, пакрыху вырас, але просто ёсць неабходнасці, ёсць праблемы, якія просто абавязкова патрэбна вырашыць, таму што мне няма выбару не вырашаць іх. Вось, і зараз усё не ад мяне залежыць, я просто сяджу на срацы і ні калеры не раблю, па сутнасці, просто чакаю. Вось. То бок, ну, як бы просто сяджу, нервуюся, вось уся. Мой кароткі лор, калі вам цікава, сяджу, нервуюся, вось і ўсё. Больш нічога не адбываецца. З гарызонтам планавання мне патрэбна дыялог вычытаць. Ну, каб вы разумелі, што маё планаванне. Мне патрэбна дыялог вычытаць 416 у дыскерізм версію сабраць. Вось мой гарызонт планавання. Слухайте, а чмурэны шлем? А чаму я яго не нашу? Ну, магічны жалезны шлем. Кайфовы. Прыгожы. Ну можа... Блин, у мяне дагэтуль на 14 узровень быў. Што за лухта? Чаму я так даўно не абнаўляў яго?
Дзіўны я, прям дзіўны. І прасці DOS 2. Ну, DOS 2, я, да рэчы, думаў наконт гарызонта планавання. Я думаў, што мы DOS пройдзем за пару тыдняў, ну, тыпу, ўжо даскончым. Але з той хуткасцю, які кожны дом літаральна займае стрым, то мы, ну, калі будзе ўтрымлівацца далей такі тэмп, то нам яшчэ дзесьці гэта самае, як ён, яшчэ дзесьці 2-3 тыдні. Вот, типу, вось такая штука. Наконт гарызонта планавання. Я такі, не халеры сабе. Гуня так-то нікуды не спяшаецца. Вось. І ўсе гэтыя штукі інвентар жа патрэбна перабраць. Зараз пакрыху становіцца месцамі складаненька. Вось такое. Зараз рэчы патрэбна. Я збіраўся зрабіць іншую штуку. Вось зараз я збіраўся пано гэтае паставіць. Што я раблю? Я адправіўся ў Леді Помсту. Зале рэха. Вітаю, Багема. Вітанчыкі. Я адправляюся ў залю рэха, каб прадаць рэчы. Пусціце мне рэчы прадаць. Давай, ты, Таркін, табе не пашчасціла зараз усё гэтае смецце. Да цябе ляціць герой. І ён зараз ляціць табе прадаваць рэчы. Прывітанне ад вялізнага коціка сяброў. А, я яго імя забыўся. Рыжык, так? Правильно? Ты пра яго. Давай, Таркін. Удобно. Нарешті. Долетели. На 22 тысячи продажу. Ирак. Это все продаем. Мы можем, просто тому, что нема куды гроши потратить. Мы можем, давайте обмен зробим зараз же. Я погляджу, может быть, у яго штосьці на продаж просто тому, что мы можем. Нам не только потребно, але мы просто купим. А это двуручные. Это, о, молот, одноручные. Силу не дае, нахрен не дае. Вось гэта дае силу на 17 ўзровень, не тое. 16 ўзровень, 19 ўзровень, не тое. 19 ўзровень силы не дае. 19 силы не дае. 19 дае силу і ініцыятыву. У прынцыпе, вельмі падобна тое, што ў нас. Накладывае атруту, і можна накласць цудоўна, вось гэта мы набываем, просто таму, што нам патрэбна кудысьці выдаткаваць грошы. У нас, блин, 181 тысяча, кудысьці патрэбна. Прям патрэбна. Так. Астатняе, тут падаецца малаверагодна, што мы штосьці знойдзем. Хаця, з іншага боку. Давайте пераправяраць. Просто таму, што можна патраціцца грашыма. Во! А, не, у нас трохі, ну, як бы, лепей не лепей, у нас сілу дае. Сила і Warfare. Давайте вось гэты шлем купім. Зноў жа, патраціцца грашыма. Я вось... Самы момант праскідвацца. Это 17. Блин, хацелася бы, каб у яго зніклі прадметы, якія ну, раней за 19 ўзровень, каб просто на іх нават не глядзець, таму што яны, па сутнасці, мне не патрэбныя. Паясы, вось, напрыклад, ёсць пояс на 9 ўзровень, які я яму прадаў. Канешне, цудоўна, а можна схаваць яго просто. Типу... Неактуальныя просто прыбраць. Шапагалізм і датаны эндорфіны. Ну, я же, вось, яно самае тое, што зачем я сюды прыйшоў, правильно? Я-то хацеў паглядзець, што там за тым малюнкам, але вызначылася, што лутагоблінства расцягвае геймплей. Блин, ведаеце, у Baldur's Gate 3 лутагоблінства просто гэта гульня, якая зламала маё лутагоблінства. Я ў пэўны момант такі, усё, я не адкрываю кожную скрыню. Я, типу, хопіць. Я просто, я уже не могу, мне болюча, потому что ты открываешь, типу, 40 скрынь, а там толькі гнилые бататы, ну, типу, усіх іх. Але ж там памідорка, вось да гэтага я і не прайшоў усё яшчэ Baldur's Gate 3. З-за гнілых памідорак. Я гэта самае, ну, я нават на сесіях гульнявых ДНДшных я спрабую выкінуць момант бартера, вось гэтага аблутвання кожнага трупа, то бок, ну, толькі важна нейкія крутыя прадметы, ну, штосьці такое. Вы можете импровизацию, ну, типу, вы можете взять умовный меч от гоблина, калі просто вы кажете, у яго там был меч, просто, блин, бярыце яго. А не тое, што я на кожную групу ворагаў, кожны мелкі прадмет прапрацоўваю.
Таму што гэта ну просто губленне часу. Усе губляюць час просто на гэтым. Абсолютно гіганцкая прорва часу толькі на абіранне кожнага чэла заходзіць. Лухта. Нешта не бачу я нічога. Мне падаецца, няма. Ось, ну тут... Не, тут нешта... Лухта, карацей. Мне падаецца, ўсё. Я абраў тое, што самае лепшае, што можна было купіць. Бібліятэка ў лагернай скрыні. Ну, вось гэта, так. І справа ў тым, што ведаеш што? Я разумею, што ніколі потым да гэтай бібліятэкі не дабярэшся. Вось. Ну, тыпу, толькі для таго, каб ствараць калекцыю. Я памятаю, я ў Скайрыме літаральна, ну, бібліятэку сабе рабіў. Ну, вось гэта. У Скайрыме і Моравіндзе. Ось, я рабіў сабе пэўнае месца. У мяне былі хованкі па гарадах, у якіх я збіраў рэчы, ну, тыпу, збіраў у пэўных месцах. Потом пераносіў ўсё ў адну хату. Ось. Не, калекцыі я разумею. Просто што потым, калі такое паразуменне з'яўляецца, такі, блин, а навошта я гэта рабіў? Так, сады Кема, давайте, вяртаемся, нам зноў прабегчык крыху патрэбна. Вернемся ў яго сховішча гэтае. Пачакайце-ка, я ж набыў зараз прадмет, правильно? Давайте-ка іх я пранем. А то мне падаецца, вось так яно і адбылася. Я, тыпу, набыў прадмет і ніколі яго і так і не прануў у выніку, таму што я проста ўзяў і пайшоў далей. Так, аўтаматычная сартыроўка. Мне падаецца, я не ўсё прадаў. Там дзесьці я бачыў толькі што кубачак, які... А, вось цэлы набор кубачкаў. Давайте, ну, ўсе товары адпраўляюцца. Так, вось он, шлем. Ён трохі, тыпу, ніжэй на ўзровень і тыпу горш. Але ўсё файна. Ён дае сілы, варфэйр, карацей. Нормально. Это тое, што кайфова. Пам-пам-пам. Некромант, аэратург. Цікава. І скаундрел. Блін, персонкаў на Warfare амаль не трапляе. З іншага боку, чырвонаму прынцу, вось каго, а за чырвонага прынца я не пераймаюся. У яго ўсё нормально. А я штосьці яшчэ зброю набыў. Вось гэты. Яго экіпіруем. З гэтага рун дастанем. А, блін, не тое. Manage runes. Стаць руну. І ў гэтые уставім рун наадварот. Ты же самую вялікую руну сабе ўставіў? Ты самую вялікую? Малайчынка. Які фон Малайчынка, а? Так. Вось ты адпраўляешься. Я кажу себе напыць кніжкі і не чытаць. Ідэальна. У мяне гульні, атрымаць гульні і не гуляць. Дарэчы, сёння пабачыў на пошце яшчэ чарговую ключ, і там можа быць тое, што я нават пастрыміў бы. Я яшчэ не ўпэўнены, мне трапіў плей-тэст гульні. Як ж ён? Зараз я пагляджу, як ён называецца. Dawn of Defense. Гэта roguelite RTS, як яна сабе апісвае, але выглядае як Tower Defense. Ну, я не ведаю. Я бы, можа, нават і патыркаў бы. Калі не пастрыміў бы, то сам просто крыху пагуляўся бы. Літаральна сёння ключык прыляцеў ад распрацоўшчыкаў. Просто я, звычайна, нават не агучваю, што мне там прылятае, там што там, звычайна, такая лухта, якая вельмі знацяжка. Я бы не стаў просто траціць час на яе. Я адну, можа быць, там 2-3 ключы, якія правяраў з усяго гэтага. Вось. Не, ёсць адна гульня, якая у меня ёсць таксама, яна выглядае цікава. Дарэчы, вельмі утульненькая. Зараз, як жа яна? Я так і не запусціў яе, просто не знайшоў час, але магу параіць хаця бы візуальна, звярніце ўвагу. У мяне не сумневы, ці шыішная яна, ці не шыішная. Вось такая у мяне праблема, таму што ў іх у падобным стылі некалькі гульні яшчэ ёсць. Яны не тое, каб з вялікай розніцай адна ад адной былі выпушчаны, хаця, можа быць, яны проста маюць адну і тую ж механіку. Яны, тыпу, як мабілкі клепалі. Называецца Witchy Business. Гэта пра ведьмачку, крама ведьмы. Вось такая. Утульненькая, прыгожанькая. Ці зробленая нашай ціні я не магу адрозніць, мне падаецца. Хаця, ну, у такім жа стылі, літаральна, у іх ёсць яшчэ пара гулень. Вось, там. Хаця не, яны прям розныя ў іх.
Цікава, карце, я не ведаю, можа быць гэта ўсё ж такі... Я, можа быць, нахлусіў наконт даты выхада. Не, дата выхада, не, у іх там год розніцы даты выхада. Не, можа быць, хутчэй не, гэта проста іх стыль такі. The spirit of a painting hovers where the painting itself once stood. The second Так, passion of Lucy. глядзіце, тут ёсць гэтае самае трыптых, які можна саставіць і не хапае аднаго малюнка. І гэта апошні малюнак, якраз мы яго скралі яшчэ да таго, як нам сказалі, што ён важны. Я просто вось так так адбылося. Ставім пано на месца і адчыняюцца дзверы. The second passion of Lucian. A beautiful work, truly. А, I've spotted something. штось заўважы. Ну, там вельмі заўважна, што там нешта не ў парадку. Опанькі. Не халеры сабе, якая залатая хрень. Так. Дом бога караля. Открывае праход далей. Чаму я не здзіўлены, што ў нас яшчэ далей спуск будзе? О, нечакана кніжачка. Shadow Infusion. Агледзець. Гэта дэманалогія. Прызыў, давайте. Нельга. Ну ладно, добра. Не атрымаю сабе кніжку. О, гара золота. Давайте яе пустой зробім. Вау, неідэнтыфікаваны амулет. Што ты? Сила, Retribution, Pyrokinез. Сила. Так. Retribution. Гэта літаральна такі ж. А не, ён Lucky Charm наш папярэдні дае. Я яго пакладу чырвонаму прынцу, але апранаць не буду. Адказнасць. Нічога не схавана? Дзіўна. Ладно, узламаем. Окей. Рувола. 5 інтэлекта. 2 конституции, 2 розуму, резист, призывание 286 хп и отбивая физичное пошкоджение назад. Воу. Бяром, апранаем. Блин, я так и не разобрался. Слухайте, может прямо зараз поколупать. Раз уж такая. Хотели стримный лад? Вы хотели? Я просто амалю настрою. Ну, я близкий до того, как погодиться на это. Гэта самае, хацелася бы скокнуць у першы акт і забраць пальчаткі, якія мы пропусцілі. Ну вось, вы хацелі стрымны лад? Я прапаную вось до конца тут дайсці, хаця можа быць гэта воркшоп я і будзе там. Блин. Ну вось, так. Просто калі далей будзе так, чытаць. Усё прачыталі. Узгадай толькі які мод. Яно будзе воркшоп ці не воркшоп? Давайте зойдем, поглядзім. Сховішча Ліндра Кема. Воу, якая прыгажосць. Мне так падабаецца. Ачмурэць. Гэта сапраўднае сховішча Кема, вось оно. Что это такое? Unmuffin, щит на 20 уровень. Лютейшие просто параметры. Червоный принц, забери себя. Я упевнений, он будет лепей за твоє. Так, что ты даешь? У нас, в принципе, не благо. Просто он дає еще плюс 5 силы, плюс 2 конституции, плюс 1 warfare. Ачмуреть. Только заховайся 2 рази. Добрая ідея. Угу. Сапраўднае сховішча Кема за ДК у 2007. О, так. Карацей, гэта просто на галаву вышэй, чым тое, што ў мяне ёсць. Ініцыятыва яшчэ. Блин. І Дэсвіш. Лол. Шчыты, якія фешай Дэсвіш на зусім. І адбівае пашкоджанне. Божухна, вожухна. Дэсвіш, гэта чым менш у нас здароўя, тым больш пашкоджанняў мы наносім. Гэта нейкая імба просто.
Калі бы у мяне, ну, блин, гэта самая круты шчыт, я так разумею, до конца гульні. Я не ведаю, што за яно, але калі я руну ўстаўляю, што я... максимальный запас фізічнай броні подвышаецца, так? Давайте максимальный запас фізічнай броні. Ой, блин, я уставляю яе і дастаю. Малайчынка. Вось так. І у шчыта вырастае... У шчыта вырасла яшчэ больш броня, а чмурэць. Гэта яго вырастае на 17%. І гэта значыць, што зараз шчытом чырвоны прынц, калі яго кідае, ён кідае 1500 пашкоджанняў просто. Кідок з шчытом. Так, 1500 плюс. Ад 1500 до 1750. Охренеть просто. А чаму за Shields Up заблокавана? А ён не дае такой? Адзінае, што гэты шчыт не дае, ён забірае здольнасць Shields Up. Але замест дае гэтага флейскін. Знішчае... Слухайте, у нас ёсць тады рэактыўная броня. Наносіць 851 на 895 фізічнага пашкоджання. У залежнасці ад вашай бягучай фізічнай брані, у хвалі металічных шыпоў, усім у плошчы, уключаючы вас. А чаму? Ну ладно, то бок гэта частка нашай брані пойдзе. Знішчыць магічную броню. Карацей, мне трэба вынесці пару здольнасцяў. Здаецца. Потому што гэта капец. Мой прынц гэтым шчытом у фінал шоу. Я сумняюся, што штосьці будзе лепей. Ну, прям сумняюся. Ён выглядае вельмі імбова. Так, давайте-ка. У мяне... Вось гэта ў выніку лятае, так? Масавае ачышчэнне транзім. І на 2, так? Блин, я выкінуў одну са здольнасцяў. Якая гэта са здольнасцяў зараз? Блин, менеджмент трохі незручны, прям, месцамі незручны. Так. Вось яно. Я бы нават перасунуў вось сюды. Вось так зрабіў бы. Ёсць рэактыўная броня, і вось ёсць адзін выбухае, а другі забірае магічную броню. У выніку можна спакойненька... яшчэ паменш резісты ў 2 разы. Адзінае, што резісты ад магічнай брані ён атрымлівае. Ну ладно. У любым выпадку у прынца з'явілася магчымасць магічную броню здымаць з ворага. Няблага. Здольнасць поліморфу. Блин, де свіч на персонажі перманентны. Чырвоным прынцам просто зараз мае сэнс за чырвонага прынца кідацца ў самы натоўп, шкодзіць і просто біць его ўсе налева-направа. Просто жесть. Ён яшчэ, калі па яму б'юць, он будзе вяртаць частку пашкоджанняў, таму што ў яго мы і так і рэтрыб'юшн у яго падвышае, але зараз яшчэ горш будзе. Боль пранізвае вас вашу галаву, спыняючы вас на тых мест. Вы чуеце голас, мяккі і спакойны, але напоўнены расчараваннем. Гэта бог-кароль? Што бог-кароль размаўляе? Такое доўгае падарожжа, якое ты зрабіў, прыслужваючы шарлатанам у пераследзе таго, у пераследаванні таго, што ты ніколі не атрымаеш. Давайте кантэкст. Так. Давайте кантэкст. Бог-кароль. Кантэкст увогуле стасункаў Фейна з богам-каралём. Ён ведае гэту істоту. Але гэта доўга. Зараз я такі трэба раскласці ў галаве план, як я гэта буду распавядаць. Так. Глядзіце. Фейн старажытная істота. Так, яму тысячы мільёны гадоў. Ён існаваў, ён такі стары, як гэтыя богі самі. Літаральна, ён стары як богі. Фейн не просто андед. Большасць андедаў гэта, людзі, якія померлі ў бліжэйшыя там 50 гадоў, 20 гадоў, 100 гадоў максімум, так. Фейн не. Ён з вечных. Калісьці была
раса вечных, яны жылі сабе ўсё цудоўна, кіравалі гэтым сусветам і прасоўвалі свае тэхналогіі, там даследавалі і гэтак далей. Ну, карацей, тыпу, звычайная цывілізацыя, але такая прасунутая даволі. І вось гэтыя вечныя, у пэўны момант адзін з вучоных, якога клікалі Фейн якраз такі, ён даведаўся пра такую дэталь сусвета, што гэты сусвет, ну, яны, по-моему, нават тады ведалі, што ён агароджаны ад бездані валюмом. Ёсць такая штука бездані, мяжа, праз якую нельга праходзіць, так? Вось, і ён займаўся якраз такі даследаваннем гэтага валюму, то бок вось этой мяжы паміж сусветам як матэрыяльным і нават сусветам мёртвых. І бездані, гэта розныя, тыпу, гэта прям мяжа, хаос, можна сказаць, там знаходзіцца. І вось іх сусвет, ён як бы абаронен ад гэтага хаоса гэтым шчытом, скажем так. Ён даследаваў гэты шчыт. І ён у пэўны момант даведаўся, што штосьці выцягвае сілу з шчыта. Зараз я выбачаюся, калі я раблю памылкі, вось тут нюансы трохі канфлікта, таму што я трохі падзабыўся ўжо. Вось, але маленькі нюанс у тым, што ён пайшоў, ён даведаўся, што кароль іх каралеўстве, скажем так, ён выцягваў сілу з гэтага, ну, з гэтага валюму. Зараз я не памятаю вось дакладна, ён, по-моему, выцягваў, так? І гэта пагражала валюму. Вось. І калі кароль сказаў, каб Фейн спыніў свае даследаванне, Фейн перапужаўся і пайшоў да консулаў, да рады гэтага каралеўства і сказаў ім аб тым, што кароль мае магчымасць, тыпу, забіраць сілу з валюма, які абараняе наш сусвет, і, карацей, гэта кабзда, трэба нешта рабіць. Кароль не выцягваў. Вось гэты момант. Карацей, я памятаю, што вось нейкі пэўны момант ён займаўся даследаваннем, так? І ён пайшоў спачатку да караля, а потым пайшоў да рады. Я вось не памятаю дакладна матывацыі яго. Вось гэты момант. Да Фейна ніхто не ведаў. Да Фейна ніхто не ведаў прям зусім. Пачакай, а Фейн яго знайшоў. Окей. Накідаем мне. Я гэтыя дэталі проста яны прям вылецелі ўжо з галавы, таму што мы атрымліваем па кавалку раз у 40-50 гадзін, і я забываюся проста. Прям нармальна так часу праходзіць паміж гэтымі момантамі, калі ў нас звязана нешта з гісторыяй Фейна. Вось. Я працягну далей гісторыю, але ты Тэньчык, калі ласка, вось гэты канкрэтны канфлікт апішы, хто што даведаўся і чаму яны так сабе павялі. Таму што мне ёсць яшчэ другую палову гэтага распавесці. Так вось, ён пайшоў да рады і распавёў ім пра гэта. І пасля гэтага для Фейна як бы, ну, яго па сутнасці кінулі ў вязніцу. Ну, з таго, што ён распавёў гэтай самай радзе, яго кінулі ў вязніцу, і ён таймскіп у яго адбываецца. Ён не ведае, што ў выніку падзей, якія адбыліся, ён трапляе ў гэты сусвет праз шмат мільёнаў гадоў і блукае па гэтаму сусвету, шукаючы ў пошуках слядоў сваёй цывілізацыі. Таму што уся цывілізацыя знікла, халера яго ведае куды. Вось, што мы зараз ведаем? Пра тое, што усе богі, якія тут ёсць, 7 багоў, гэта тая самая рада, да якой ён прыйшоў тады яшчэ ў сусветы, ну, у час вечных. То бок гэта яго сябры, па суті, ну, знаёмыя, людзі, з якімі ён працаваў, напрыклад. Багіня магіі і чарадзеяў, гэта, па сутнасці, тая, да каго ён прыйшоў у першую чаргу ў радзе, то бок ён з ёй размаўляў. Вось, гэта яму сам блізкі чалавек там быў. Вось. І мы потым даведаліся, што ёсць нейкая істота, бог-кароль. Вось. Так, кароль сказаў не чапаць валюм. А вось 7 чувакоў, якім Фейн таксама распавёў, сказалі: о, крута, і выкарысталі гэты валюм для ўзмацнення, пасля чаго зрабілі пераварот. Так, вось. Якая адбыліся падзеі, якія прапусціў Фейн? Вось, добра, вось гэты нюансы канкрэтна, хто каму распавёў там і што, я ўжо падзабыўся. Як адбыўся пераварот, 7 ў радзе атрымалі сабе сілу роўную багам, яны выкінулі з гэтага сусвета, з таго, што адбылася, ну, па сутнасці, грамадзянская вайна адбылася, 7 супраць усёй цывілізацыі. І гэтыя 7 перамаглі. Яны выкінулі ўсю сваю цывілізацыю нахрен у бездань. Вось. І па рэзультату мы зараз маем таямнічую асобу, якая, ну, гульня мне напрямую гэта не казала, але я ўжо здагадаўся дагэтуль.
Ёсць нейкая асоба бог-кароль, які вядзе зараз сілы бездані ў тое, каб змагацца з намі. І бог-кароль гэта па сутнасці той самый кароль, якому мы як бы здрадзілі. Але Фейн не ждаў зла нікаму. Ён просто хацеў падзяліцца, ну, тыпу, сваім вынаходніцтвам. Ну, па сутнасці. Вось. І адбылася такая вось хрень, такая вось падзея. І, дарэчы, я ведаю, чаму кароль сказаў не чапаць яго. Там просто спрабавалі ж падмануць мяне семера багоў, ну, гэта Амадія, яна спрабавала нешта нахлусіць там пра тое, як усё гэта выглядала, і што там насамрэч, тыпу, бог-кароль там мудаком быў. Там была хлусня, пэўная хлусня. Я зараз распавёў частку хлусні, якую нам наплілі. Вось, таму што я паверыў у яе, як асноўную інфармацыю. Вось, і ў выніку бог-кароль гэта насамрэч той самы кароль, які быў у вечных, і вось ён вярнуўся і зараз спрабуе па сутнасці, не ведаю яго матывацыі дакладна, але у выніку глобальна мы не сябры ні яму, таму што ён зараз знішчае гэты свет. Мы не сябры не семерым багам, які ўжо мёртвыя за пэўных падзей і тое, што мы вінныя. І вось зараз мы раптоўна у доме, які нахрен ніяк не звязаны з гэтым, так, бог-кароль хоча вярнуць вечных у свет. Ну, гэтага напрямую ніхто не сказаў, Тэнчык, так што гэта спойлер. Ніхто не казаў пра гэта. Гульня такая, тыпу, Фейн, вярніся да нас, і мы, можа быць, штосьці там прыдумаем. Яны не дакладна. Я разумею, што хутчэй за ўсё ў гэтым сэнс. Ну, тыпу, гэта не таке, гэта, ведаеце, тыпу, не такі прям сакрэт, але гульня напрямую не сказала. Вось. Я ведаю, што, ну, можа быць, што-небудзь іншае бы выплыла. Вось, адзінае, што гэтыя вось чэлы, пачвары бездані з намі размаўлялі, і яны такія: Фейн, ты здраднік, але ты можаш прыяднацца да нас, і мы тут, карацей, парадак навядзем. Вось, толькі сусвет ужо пайшоў далёка далей, прям далёка далей. І калі вечныя вярнуцца, гэта значыць, што гэта па сутнасці смерць усяго таго, што было нароблена, таму што тыя, хто, ну, нашыя вечныя, нашая раса, яна па сутнасці люта ненавідзець усё тое, што нарабілі богі, пакуль іх не было. Ну, богі, рада па сутнасці, гэта консулы гэтыя. Яны знішчылі па сутнасці ўсё, што рабілі вечныя, і на іх месца паставілі свае штукі. То бок расы жывыя, ну, гэтыя яшчуры, людзі, ўсё гэта расы гэтага сусвету, для іх гэта чужародная, неправільная штука. Вось. Нам яшчэ цмоку высіджваць. Так што бог-кароль нам таксама дзіўна, што гэта, схавана ў ордзене паладзінаў. Тыпу, у лідера ордена паладзінаў стаіць статуя бога-караля, і праз якую ён можа размаўляць. Так, зрабіў такое доўгае падарожжа у прыслугоўванні шарлатанам, злодзеям шарлатанам, у пераследаванні таго, што ты ніколі не атрымаеш. Доўгі, сумны ўздых дасягае цябе з глыбінь самой бездані. Это твой апошні шанец. Спыні гэтую працу. Пакінь гэтае месца і ніколі не вяртайся. Захаваемся, таму што я зараз яго нахер пашлю. Патрабаваць... у сэнсе, Фейн яго не пазнаў? Вось той момант, калі я як бы разумею, з кім я размаўляю, але гульня такая, тыпу, не, ты яшчэ не ведаеш. Давайте варыянт патрабаваць, каб ён патлумачыў, з кім я размаўляю. У мяне ў галаве каша з некалькіх праходжанняў, таму я не памятаю, што ты ведаеш, а што не, як з каровамі. Мы сябрам гэты момант атрымалі, а ты, як аказалася, не. Гэта нармальна, таму што яно ў іншым парадку праходзіцца, і я скажу, у гэтую гульню цікавей гуляць другі раз будзе. Тыпу, некаторыя штукі, яны так пабудаваны, што ты з гэтага робіцца таямніца, ты як бы здагадваешся, але раскрыццё гісторыі ідзе не самым... Я бы хацеў змяніць некаторыя біты гісторыі, каб па-іншаму падаваць інфармацыю. То бок, усё, асноўная гісторыя засталась бы, лор як бы сам застаўся той же самы, падзеі так же сама, я бы зрабіў, як працуюць твісты. Яны трохі слабаватыя.
трохі слабаватыя. Іх можна дакруціць і трошкі перасунуць. Але я разумею, што я ніколі не ствараю, ну, ў прынцыпе, тыпу ДНД, яно ўсё ж такі я кантралюю больш тое, што кажу ў пэўны момант. Камп'ютарная гульня не дазваляе, вы можете праходзіць у розным парадку, і некаторыя штукі будуць проста развалівацца. Гэта трэба перадызайніваць усе ўзроўні, а гэта немагчыма. Вось. Вось мне цікава, тыпу, як бы мне было бы цікава паспрабаваць выправіць гэта. Ну, тыпу, каб гісторыя расказвалася крыху лепей. Яна як бы файная, яна файная гісторыя, яна проста пэўныя моманты дзіўныя трошкі сітуацыі адбываюцца, што ты тыпу ведаеш, але не ведаеш, але як бы гульня гэта не ўлічвае. Вось, альбо для цябе раскрываюцца нейкія сакрэты такім чынам, што ты раскрываеш гэты сакрэт уже 5-ы раз. Гэта ў 3-м акце прыклад з выспай. Калі ты ведаеш, там, карацей, можна, ну, ты даведваешся, што ёсць вось такія вось элементы, ну, там, ключы адкрываюцца. І гэты ключы адкрываеш ты з розных месцаў. Я разумею, што сюжэтна гэта як бы ў гэтым ёсць сэнс. Але ў сэнсе апавядання гэта не вельмі карысна. Скажы мне, хто ты такі? Я мінулае. Я буду будучыняй. Я бог-кароль. Ты, памыляючыся, прыслужнік. Послухай мои словы и сойди. Я не жадаю табе нашкодзіць. Акрамя таго выпадку, калі ты сам прымусіш мяне. Спытаць, чаму бог-кароль мае святыню ў такім месцы? Зараз спытаю. Яно яшчэ пабудавана на перапраходжанне так, таму што вось ты часам кажаш з таго, тыпу, адкуль я павінен быў ведаць, што умоўна такі парадак у квестаў, або так трэба зрабіць, але гэта твой досвед на наступнае праходжанне. Вось, я думаю, што калі бы я ведаў, у якім парадку праходзяцца квесты, мне было б прасцей іх праходзіць. Ну, тыпу, гэта вельмі дзіўна, але з-за таго, што я проста іду ў пэўную напрамку і іду, пакуль не... Ну, вось, у мяне другі акт меў такую праблему, я беру напрамак, і я іду, пакуль я не ўпіраюся. І потым я зноў іду, пакуль не ўпіраюся, і так паўсюль, і ў выніку... А справа ў тым, што квесты некаторыя пачынаюцца ў адным баку і скончваюцца ў іншым. Альбо, ну, проста з таго, што гэтыя напрамкі, яны як бы, ну, абсалютная нелінейнасць, і ў сэнсе таго, што мяне прям выкідаюць. То бок, калі бы ён быў проста падзелены крыху на сегменты, вось, тыпу, ведаеце, у умоўным, там сам, World of Warcraft, асабліва ў класіке, ёсць такі момант, што у цябе даецца квесты, яны робяць свайпы такі. Я не ведаю, як гэта патлумачыць, але сутнасць такая, вы набіраецеся квестаў і вы робіце заход за квестамі, так? І потым, калі вы яго зрабілі, вам адкрываецца заход больш шырокі. То бок вы ідзеце як бы далей і робіце яшчэ наступны набор квестаў. Вось, вы не можете ўзяць усе квесты, таму што частка з іх будзе, тыпу, адкрывацца пасля папярэдніх. І ў выніку вы хоць і робіце, тыпу, набор квестаў цэлы і цэлую прорву квестаў, але насамрэч гэта вы робіце адзін вялікі квест свайп такі. Ну, я яго свайпу называю, таму што вы як касой праходзіцеся і забіраеце з сабой як бы частку контента, апрацоўваеце яго, у вас ёсць момант вяртання, таму што вам патрэбна аддаць квесты гэтыя. Вось, таму што вы не можете працягваць, пакуль не здадзіце іх. Вось, і вы паўтарыце гэты цыкл, і вы паўтараеце гэты цыкл бясконца. І альбо у вас ёсць лінейныя сегменты, калі вы квест за квестам ідзеце і праходзіце, скажем так, прамыя лініі. Гэта вельмі простыя структуры, іх за імі лёгка сачыць і не так праблематычна, як тут. Таму што тут мне трошкі заблытала, у другім акце гэта блытаніна была. У трэцім не было, тут няма таксама, яны, хоць і кожны дом прям шмат часу займае, але яны ўсе паслядоўныя. Вось такая штука. Добра, працягваем. Спытаць, чаму я святыню маю тут? Таму што маіх паслядоўнікаў шмат. Мае паслядоўнікі паўсюль. Твае намаганні бессэнсоўныя. Вітаю, прабай, вітанчыкі. Голас знікае, і з ім боль. Не, чэл. Не. Я не сыходжу. Я не збіраюся сыходзіць. Толькі бог-кароль ведае вагу адказнасці. Бог-кароль. А што можа быць? Я так разумею, гэта статуя. Ну, тыпу, статуэтка нейкая. Толькі ён ведае вагу адказнасці. Дзе
Подглядеть у мир мертвых. Про Baldur's Gate 3 цалкам разумею, калі б адна праходзіла, то ніколі б не адолела. Мне, можа быць, наадварот, дапамагло бы у адзінку праходзіць. Гэта просто, ну, я... Under the shrine, there's a pressure plate. Ён заўважыў. Добра, там можна на штосьці націснуць. У сэнсе? У сэнсе, што просто вагу. Просто набраць вагу, пэўную, я так разумею. Тут справа такая, я праходзіў жонкай, і мы час часу з таго, што патрэбна неяк, ну, тыпу, знайсці момант, я не магу там у любы момант, яна занятая сваімі справамі, я не магу ў любы момант запусціць і тыпу працягваць. Мы рабілі пэўныя перапынкі, і з-за таго, што патрэбна было, ну, тыпу, яна таксама трохі расцягвалася ў часе, мы гулялі з аднаго кампа. Тады яшчэ, ну, мультиплеера было шкада набываць для гульні, каб гуляць, так? Вось, і сплітскріна тады не было. Вось, і яно расцягвалася трохі ў часе, і, ну, прыходзілася планаваць яшчэ. Вось, ну і калі я гуляю адзін, я часта, мне не вельмі цікава, я просто хутка скіпаю што-небудзь. Ну, тыпу, я кантралюю тэмп, а тут хочацца, каб двое, як бы, улічваўся тэмп для двух. І у гэта вось, можа быць, гэта мне трошкі не дало некаторыя моманты праскочыць хутчэй. Але сам горад Baldur's Gate, ён просто для мяне абсалютна раздражняючы, шакуючы. Не таму, што ён дрэнны. Гэта просто, вось я ўжо апісваў гэта адчуванне, што у цябе мільён квестаў, і ты ўжо не можаш нахрен прасачыць, куды ты ідзеш і навошта. Абсалютна не уяўляеш. Ты просто ідзеш, і ты такі, давайте я хаця бы вось з гэтым пацучком паразмаўляю. І не, ты не размаўляеш з гэтым пацучком, таму што ты праходзіў міма карчмы, а ў карчме штосьці адбываецца. І ты спрабуеш зрабіць адзін квест, і такі, калі ласка, можна я зраблю хаця бы адзін квест? Не, ты атрымліваеш сабе 3 новых, пакуль ішоў атрымаць адзін. Вось, і ў выніку нейкі бясконцая просто лавіна квестаў, якія наслаіваюцца, і адчуванне таго, што ты не прагрэсіі, а дэгрэсіі кожны раз, калі ты садзішся за яе. Вось такая штука. Што там праходзіць, галоўнае ўсе бочачкі абшарыць. Вось, і бочачкі, яны дадаюць яшчэ гэтага расцягвання, у выніку ты ніколі не размаўляеш з гэтым пацучком, з якім ты ішоў размаўляць. Мне здаецца, гэта гульні наадварот лепш аднаму праходзіць першы раз. Нават у дваіх ужо складаней сканцэнтравацца на сюжэце. У дваіх складаней сканцэнтравацца на сюжэце. Складаней. Гэта праўда. Гэта праўда. З братам мы ледзь не год праходзілі, бо абое занятыя ў горадзе былі пару месяцаў дакладна. Але мы намагаліся канцэнтравацца на невялічкіх мэтах. Ну вось, прыкладна, мы тое ж самае рабілі, і пакрыху мы як бы, кажу, нам па сутнасці там засталося не тое, каб шмат жонкай. Просто што выматала. Вось. Просто выматала ў пэўны момант, і я ў сябе сілы так і не знайшоў вярнуцца. Давайте вагу. Ён кажа пра вагу, так? Мне шкада выкідваць нейкія рэчы, якія я збіраюся прадаваць, так? Давайте па ваге адсартуем усё. Так. Пэйна можна не ўлічваць, адразу глядзім у чырвонага прынца. Дзе там чырвоны прынц? У яго тут ёсць бочкі. Бараня вечных, дарэчы. Было бы іранічна яе сюды пакласці. Опанькі. Забіраем яе назад. І паразмаўляць з пацушком. Ну. Вітаю, Найн Ревенс, вітаю. Так. Турма Арху. А боже, я настолькі? Воу. Ось оно што. Мы коціка зараз знайшлі. Ну, ён як бы чараўнік, які любіць ператварацца ў кота. Вось он стаіць. Чат, я вельмі жадаю паснедаць. Перад тым, як мы... Я думаю... Я не чакаў, што я гэта тут сустрэчу пад домам Кема. А калі Кем атрымліваецца прыслужнік гэтага самага... Слухайце, атрымліваецца... Зараз у мяне паразуменне атрымалася. Магістры праз чорнае кола звязаныя. А Кем звязаны праз бога караля напрямую. Жесть. Чорнае кола просто таксама падпарадковваецца богу каралю. Нічога няма нейкага. Я думаў, дэманы неяк звязаны. А дэманы падслухоўвалі, што адбывалася ў маёнтку, таму што гэта яны шпіёнілі якраз такі за богам каралём. Ім гэта было цікава. Давайте так. Вось вам будзе арху. Маг-каток яшчэ з першай часткі. Я 5-7 хвілінак дзесьці снедаю і вяртаюся да вас, а пакуль невялічкі яшчэ рэкламны блок, каб ад нас адчапіўся Twitch.
со своими приролами клятыми. Так, я зараз яшчэ я тут зразумеў, што у меня кнопачкі не запушчаны увесь гэты час былі, я на перапынак праз іх звычайна высаходжу. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Зараз улетаю. Давайте, давайте кнопачкі, ажывайце. Я есть ожидаю. Мяне ежа чакаю. Ужо пэўны час, можа, ужо падастыла. Так, добренька. Усё, улетаю на перапынак, хутка буду. Devil May Cry 5.
Don't starve together. Devil May Cry 5. Devil May Cry 5. Я вярнуўся. Так. У мяне пакуль еў, з'явілася разважанне наконт бога караля. Вось, але я думаю, я пасля размовы з арху падзялюся. І наконт маёй пазіцыі ўвогуле таго, што павінны яны. Так. Так. Так, працуем. Ні халеры нормальнага тут няма. Вось, я думаў, што я зараз хуценька пайду размаўляць, але можа і не, можа не настолькі. Ці гнілая нага. З'ядзім потым. На вячэру будзем. Вось, пакуль я перабіраю гэтыя могілкі і не спускаюся да арху. There's someone here. He seems to be in great pain. Так, яны не ведаюць арху, а я ведаю. Я хацеў, дык вось, пакуль клупаюся, патлумачу. Глядзіце, калі задумацца, то пачвары бездані і бог кароль, яны насамрэч, тыпу, яны тут жылі. Ну, калі падумаць, вось просто дастаткова доўга на гэтую тэму. Это яны, не яны захопнікі, якія тут прыйшлі свой парадак наводзіць. Вось, гэта мы захопнікі. Усе з іх пункту гледжання, усе мы, ну тыпу, вось гэтыя істоты, яны стварэнні гэтых самых багоў. Вось, а богі захопнікі. І ў выніку яны-то спрабуюць проста вярнуць тое, што належыць ім. І, ну,
І яны маюць рацыю так-то поўнасцю у гэтым сэнсе. І гэта мы тут у гэтай сітуацыі атрымліваемся трохі мудакі, якія змагаемся з імі і спрабуем неяк, ну, тыпу, разгарнуць сітуацыю ў адваротны бок. Вось. Пытанне толькі, дзе гэтая мяжа, тыпу, не ведаю, яны спрабавалі дамаўляцца з істотамі ў гэтым сусвеце, што-небудзь такое, тыпу, давайте мы вернемся. З іншага боку, богі, ну, былі богі, і яны казалі бы ўсім, што не, вы не вяртаецеся. Блин, цікава, ці ёсць тут нейкая канцоўка, умоўна, дзе можна разглядаць варыянт нейкага кампраміснага вяртання. О, Swornbreaker. Пачакайце-ка. А што он тут робіць? У нас... іх 2. Окей, ладно. Давайте-ка поразмаўляем з арку. Чалавек перад вами знаходзіцца ў болі, вельмі не заўважаючы вас. Ланцугі з іншага сусвету абкруціліся вакол яго. Хутка будзе адзін трек падписчикаў, добра ідзе. Ой, блин, ты мне нагадаў, што я ўсё ніяк не прыбяру. Блин, гэтым трэба проста... Гэтым тупа лянотна зараз займацца. Вось і ўсё, яно такое, тыпу... Можа на, калі ласка, Твічы з гэтым сам разбярэцца, а не на мяне гэта скідаваць. Вось. Не я ж іх дадаў, блин. Вось. Ну, тыпу, трэба заняцца. Я вельмі я гарэў гэтым першыя там 2 тыдні, калі гэта адбылося, але я даў магчымасць Твічу, а праз месяц мне ўжо стало проста лянотна. Ну, тыпу, сядзець з гэтым разбірацца, таму што трэба калупацца, трэба разабрацца, адцэжваць, скажем так, што з гэтага фейкавыя аккаунты, што з гэтага не, і, карацей, лухта. Так, на гэты раз з касой, калі ласка, асцярожней. Добра. Да я, ну, што там, касу ўзяў, тыркнуў у чалавека, ўсё нармальна. Так. Вось. Ён ланцуге. Прыцягнуць яго ўвагу. Ён падымае галаву з гукамі болі, карацей. Спытаць, хто ён такі. Nancy drew shadow at the water's edge. Nancy drew shadow at the water's edge атрымлівае 1000. Дзякуй вялікі. Гэта Арху. Так, гэта Арху. Мы цябе шукалі. Твои пошукі скончыліся. Выбачаюся, калі ты шукаў трошкі іншага сеттингу. Ён выплёўвае крыху крыві. Там набор Нэнсі Дрю. У спісе. Так. Так. Мы знойдем нейкі шлях цябе выратаваць. Перад тым, як он можа паразмаўляць з табой хоць яшчэ крыху, яго вочы закотваюцца і ён губляе прытомнасць. Окей. Ну, план просто. Берем косу, тыркаем косу. Правильно? Усё. О, на фінес. Слухайте, у меня броня нейка там лухтовая. Давай. Ифан, ты атрымаеш гэта? Что-нибудь яшчэ глядзець тут можна? Шкелеты. Я нават крыху здзіўлены, што тут ніякай... Я чакаў нейкую бойку тут, альбо просто, ну, типу, ну, мінорны... Мне было адчуванне, што гэта мінорны квест. Ну, вось этот кем. Я просто пайшоў у яго маёнтак, каб расследаваць, што там дзіўнага такога чулі. Вось. О, у нас у топе Don't Starve Together. Магільшчык, рыхтуйся. Можна рыхтаваць, мне падаецца, ну, з іншага боку, там не такая вялікая розніца паміж усімі. Там літаральна гульні, якія ў 100-200 пунктаў адрозніваюцца, таму складана сказаць. Вось. Так што... Але маральна рыхтуйся, што ў гэтую пятніцу. Вось. Даведаемся яшчэ ў чацвер.
Арху. The man doesn't respond to you. Ні. Добре. Сворнбрейкер тоді. Good find. Блін, занадто шмат. The man doesn't respond. Так, ось у нас Сворнбрейкер. Ага. А, його тільки чел з тегом Сворн може пранути. Я дам червоному принцу, нехай його буде. Окей. Добре. І що мені зробити? Що, я так і сійду отсюди, типу, покину його? Ви що, чому раді? Так. Хаммерфол. Шлях у гробницю Люціана знайти. Арху знайшли. Кошмар ящура. Отправиться у консулат. Знайти садку червону принцесу. Уздым тумана смерти ёсць. Загады доктара, гэта дэмана. Знайсці лорда Арху. Мы знайшлі у логаве Кема лорда Арху. Так, гэта мы даведаліся. Nancy drew last train to Ну Blue што Moon нам, Canyon. ісці размаўляць з Кемом? Папшыкайся духамі. А, ну, наконт папшыкайся духамі. Духі? А, ё-моё! Лол. Tearing his soul apart. Як звычайна, блін. Тое, што відавочнае, а я не тыркаю. Пачакайце-ка, і гэта духі... О, сірена. Гэта самае. І гэта духі чорнага кола. Я просто, ведаеце, у мяне была думка, што Кем не звязаны з чорным колам, а звязаны напрямую з богам каралём. Але не, ён напрямую звязаны з чорным колам. А яны ўсе звязаныя з чорным колам? Што за жесть? The spirit ignores you. Focused as it Спірыт is on ігнаруе finding the вас, source сканцэнтраваны ў тым, каб вырваць крыніцу з свайго вязня. Ён думае, ад яго пахне цёмнай магіяй. Я спадзяюся, вас там не напружваю, вы не чуеце сірены? Сёння просто тэставанне паветранай сістэмы. Падаецца, не, я не бачу, каб яно рэагаваў мікрафон на яе. Просто гэта ўжо другі раз. Чорное коло доручена бога караля. Гэта праўда. Просто бог кароль, ну, ведаеш, у чым розніца? У тым, што чорнае кола напрямую працуе на чорнага караля, але калі ты працуеш на чорнае кола, гэта не значыць, што ты працуеш на бога караля, так? Сэнс у тым, што ты можаш думаць, што ты працуеш на чорнае кола, але не маеш ніякага дачынення да бога караля. Альбо наадварот, ты працуеш на бога караля напрямую, вось, але не ведаеш нічога пра існаванне нават чорнага кола. Ёсць невялічкая розніца. І калі ты сваімі ворагамі можаш лічыць чорнае кола, ну, гэта прамыя твае ворагі, то бог кароль можа табе быць не ворагам. Ну, то бок, таму што ёсць такая сітуацыя. Мы не адразу даведаліся пра тое, што яны маюць прамую сувязь, мы даведаліся гэта значна пазней. І нават, я так разумею, ну, не ўсе ў чорным коле дакладна ведаюць, яны ведаюць аб існаванні такога пакта, але там ёсць нават раскол унутраны наконт гэтага. Там нехта з персанажаў казаў, што мне чорнае кола падабалася, але не будзе да гэтай лухты з богам каралём. То бок, вось такая вось сітуацыя ёсць, яна больш складаная. І за гэтага я думаў, што Кем не звязаны з чорным колам. Я думаю, ён звязаны з богам каралём. Гэта неправда, я памыляўся. Таму што тут літаральна духі, блін, чорнага кола яго утрымліваюць, ё-маё. Так, давайте паспрабуем трапіць у ўспаміны гэтага There's чала. nothing in the spirit but pain. Нічога ў гэтым духе няма, акрамя болі. He resists the agony, but it's only a matter of І time сваёй, before і the таго, spirits tear каго his ён source злавіў. away. Ён супраціўляецца агоніі, але гэта толькі пытанне часу перад тым, як дух вырве яго крыніцу. Боль пачынае адчувацца нават у вас. Паглынуць яго крыніцу. Дух захоплівае боль, які вы спрабуеце на яго накласці і паварочвае супраць вас. Боль, якую вы дзеліце паміж сабой, набліжаецца да невытрымальных узроўняў. І дух пачынае усміхацца. Гэта вяршыня яго існавання. І потым ён больш не існуе. Боль, якую ён вам даў, і пачынае затухаць.
I told you to leave. You're Стой, going to я казав kill me. тобі сісти. Ти ж заб'єш мене. У сенсі. Блін. У сенсі гэта яго заб'е. Ага, і ён не сказаў наконт... У сенсі гэта яго заб'е. Гэтыя чэлы літаральна спрабуюць з яго крыніцу выцягнуць. Альбо... Пачакайце-ка. Альбо яны забіраюць яго боль. Зараз блытаніна. Мне падаецца, нават у першым доску гаворылася пра гэта, але гэта можа быць маёй кашай. У сэнсе пра чорнае кола і бога караля. Гэтага я не памятаю. Да, саскаміць будзем, так. Я зараз буду выбачацца і працягваць. Just he shudders as fresh wave. Leave, while you still have a chance, and don't touch. Сыходь, пакуль у тебя есть яшчэ шанец, і не He кранай passes мяне. out mid-sentence. Давай-ка. Мы зараз, ну, мы захаваліся, так. Я зараз гэта я позабіраю душы. Кляска, спыніся, боль занадта His face шмат. goes slack as the pain renders him senseless. The man is oblivious. Так. Добра, глядзіце. Ён пашкоджанне атрымаў. Трэба яго палячыць. І я дам яму яшчэ фізічнай брані. Наверх. The dark stench as the spirit seizes the pain you inflict upon, and then it exists. Так. Оп, ёсць. I can't fight. I'm too weak. Добра. Атрымалася, атрымалася. Але ў яго даволі мала здароўя ўсё роўна, нават усе гэтага удару. Добра. Які вы ўзровень? 19. А, божухна, гэта жартікі. Колькі іх? 4, так? Давайте выклікаем тотэма. А, я толькі на 2 тотэма выключу. Блин. Не удало. Давайте Ифану подвойный ход. Раз. Поскорение Ифану 2. И уважливость ему так само. 3. Головне, каб Ифана не забили зараз. Ой, это будет шкода. Прям шкода. Коляска, не забей его. Не. О, мимо. Судовно. Дорогий мой лорд Арху, Ты повинен был мне сказать, что ты чекаешь гостей. А, божухна. А ты 20-й, а вот это уже неприемно. Run, you fools! Бежите, дурни. Это литеральный Гендель. Так, сказать, что тут за холера отбывается. Я тебе могу спытать то же самое. Гэта место мне належит. И Арху был моим вязнем. Why, Kim? Чаму, Кем? Чаму здрадзіць усяму, за што мы ўвогуле змагаліся? Здрадзіць? Я не здрадзіў ордэну. Я вызваліў яго. Памятаеце, я казаў, што паладзіны можа быць нам не сябры, так? Ну вось карацей. Паладзіны таксама мудакі. Ну ладно, зноў жа, тут у гэтай гульні усе, хто маюць хоць якую-небудзь уладу, з'яўляюцца муднямі. Просто такімі ёбуламі, просто жесцю. Так, як адна з пешак Люцыана, я трымаўся за слабасць. І потым бог кароль паказаў мне сусвет, якім ён можа быць. Ён даў мне абяцанне. Ён абяцаў мне шлях, які не будзе мець які не будзе трымацца на слабых спробах Люцыана абараняць слабых. Люцыан же таксама розных хто нарабіў. Ён мне абяцаў сусвет, які будзе кіравацца тымі, хто заслугоўвае, ну, гэта самае, божухна, Bloodlines. Карацей, тыпу, дынастыямі, якія цягнуцца, ну, скрозь стагоддзя.
яны будуць кіраваць. Ён абяцаў мне месца за сваім сталом узамен на маю клятву. Таму што кароль бярэ толькі самых сильных, найбольш лаяльных і найбольш заслугоўваючых. Вы ж усе як у жыцці выжыла з розуму дзяды гуляюць пешкамі. Ну, тыпу прям гэтай сістэме нешта патрэбна мяняць. А зараз богабуджаны. Я выканаю апошнюю акт маёй клятвы, твоё забойство. Ты можешь забыцца наконт таго, каб знайсці Люцыана, павер мне. Нічога так. Можна знайсці... Так. Ты можаш не шукаць Люцыана. Павер мне, нічога добрага з гэтага не атрымаецца. Так. Сказать ему, что каб завалить Зяпу, Арху ідзе з намі. Я думал, что ты гэта можешь сказать. Неважно. Хутка я тебе от гэтага пазбавлю. Мудак. Можно не Фейна, калі ласка? Спарк Страйкер? Гэта што ўвогуле? Ау! Што ты робіш? А можна не... А калі я пахаджу, яны пачалі ход па новай. Просто таму што. Гэта зараз не шчыра было. Яны просто перапачалі ход, хаця, ну, па ідэі, не павінны былі. Так, давайте-ка я перанясуся вось сюды. Так. І зараз пытанне. Сканцэнтраваць свой огонь на мелкіх чэлах? Альбо на гэтым. Я думаю, трэба на лорде Кеме. Я думаю, на лорде Кеме можем канцэнтравацца і поўнасцю ўсё ў яго ўсаджваць. Пам. Ён вяртае. Іфан помер. Лол. Я не паглядзеў. У яго статус дефлектинг. А божакна. Я просто не паглядзеў, што яго за статус. Ёсць варыянт зараз просто стаць за так самага, за Іфана падчас размовы у нейкай кропцы, дзе будзе зручней, просто пазіцыя баявая. Іфан зараз сам сябе забіў, я нешта не разлічыў. Блин. Ладно, гэта пачатак бойкі, халяра з ім. Так. Тады паскарэнне гэтага ходу. Не, давайте зробім... Ну, дзеянні пачатковыя тыя ж самыя. Іфан на. Іфан атрымай хейст. І чысціню розуму. Вось так зробім. Што з белым каточкам? Арху жывы, але Кем прыходзіць у залю і я там ваншотнуўся аб яго. Зараз паглядзім, як пойдзе. Блин, Іфан памірае. Вось прыходзіць Кем і кажа пра тое, што, тыпу, вы тут... Што вы тут ляснуліся усе. І мы кажам яму заваліць Зяпу, і ў выніку вось мы тут. Па сутнасці Кем прыходзіць і такі, блин, вось гэтых слабых бараніць. Лухта. Вось, і зараз забілі Іфана, таму што не пашчасціла з... Ну, тым самым не пашчасціла просто. З RNG карацей. Мне міс не... Там Іфан перажыў... Ну і зараз ён іншыя штукі прымяніў. Мне трэба, падаецца, загрузіць трохі раней, пакуль я духаў яшчэ ўсіх не пазбавіў. Давайте, раней. Каго мы б'ем? Кема. Лорда Кема, лідара паладзінаў і чорнае кола, якое насамрэч яны ўсе разам працуюць. Чорнае кола і Кем, і яны ўсе на баку гэтага самага бога караля. Ось, так што і паладзінаў мы таксама б'ем. Не кажыце паладзіну. Так. Вось і нахованка.
the spirit ignores you. The spirit, and then it exists. He shudders. He passes out. Так, добре, The це зробили. dark stench, as there's nothing in the spirit, and then it. І перед опошнім я заховаюся. His face goes slack as the pain. The man is a. Так, ось зараз заховаємося, тому що опошній зараз буде. Так, ось він відрегенерував. Зараз ми розчапляємо і все розставляємо у різних місцях. Іфан може пересунутися одразу сюди, ми ведаємо, де вони з'являються. Чого Кем ляснувся? Гляді, Кему не атрымліваецца, як мы даведаліся. Кему ніколі не падабалася прыслугоўваць Люцыану і ісці па шляху ратавання слабых. І для яго гэта ўсё лухта. Тыпу, вось шляхта, яна крутая. Вось яна шляхта заслугоўвае добрай будучыні. А вось гэтыя маразі мелкія, вось гэтыя людзі, астатнія, яны не. Ось такая штука. Ну, вось он кароткі змест. Так. Лоя стане вось тут. І мы тады нармальна, плюс-мінус, кожны будзе каля свайго. То бок ён просто банальная казліна. Так, абсалютна няма нейкай драматычнай гісторыі. Просто ёбала. Вось і ўсё. Больш нічога. Няма ніякай глыбіннай гісторыі ў гэтым. I can't fight. I'm too weak. Pain only. No. Так. Мы тут, цудоўна. Я магу зараз. О, цудоўна. Пазіцыя ідэальная. Я зараз бачу адразу некалькі цэляў, я магу тотэмы паставіць. Ёсць тотэмы на ўсіх. Ха, іншы ход будзе, карацей. Я на усялякі кіну... А, блін, іх он далёка. Шкада, крыху шкада. Я застануся ў гэтай кропцы і паставлю павучка. Вось тут, просто па прыкалдэсу. Таму што ён будзе трохі перашкаджаць Кему. Павучок, застанься. Вось ён заходзіць. Як сумна, я думала, што быў прыстойны занудны паладзін, якога затруціла штосьці, і мы выратуем яго душу. Не, просто мудак. Забі зяпу. І ён? Што робіць? Трэба паглядзець, што за статус Спаркстрайкера. Спаркстрайкер. Атакі в ближнім бою. Будзе пускаць... Ага. Не халеры моцная штука. У яго Спаркстрайкер гэта. Так, Фейн перажыў смерць. Ужо. А вы зараз помер. Я драдзіўся. Ачмурыльна просто пачатак бойкі. Пам-пам-пам-пам-пам. Кема небяспечна біць адразу, таму што ў яго адбіванне, што ў яго дэфлектинг. Нарады, якія накіраваны на яго альбо каля гэтага персонажа, адправляюцца назад туды, куды яны прыйшлі. Яно дае яшчэ плюс 927 фізічнай брані. Жесть. Драматычнасць не заўжды трэ. Звычайнае нуднае зло робіць гісторыю больш пераканаўчай і балючай. Но і праўда, насамрэч. Час ад часу, наадварот, млосна ад таго, што тыя людзі, якія проста мудні, ну, тыпу, у некаторых сюжэтах ёсць такое, бывае. Час ад часу хочацца, каб зло было проста злом. Не ў кожнага зла ёсць трагічная гісторыя, як чаму так адбылося. Не патрабуе, абсалютна не патрабуе. Зло бывае проста злом. Ну, ось усё. Пам. Стрэл раз. І, можа быць, мне зараз другім атрымаецца, так? Пум. Мінус 1. Так. Далей, фізічную броню на Фейна.
Я зараз вибух фізичної броні зроблю. Оп! Нормально. Щит кинем трохи пазней. Окей. Заморозили червоного принца. Холодний ящурка у нас буде. Нас реально нас ожидають проконтролювати. І покуль гэта атрымліваецца. Покуль атрымліваецца. Так, у червоного принца забрали яшчэ криницу. Але больше не зробить. Так, далей, что мы можем? Я кину броню магічную на Фейна, каб он не пропустил свой ход. Потому что наступным он будет ходить. Так. Я могу... Блин, маланка не дотягнуться. Так. Але гэта снарады, гэта проджектайлы ўсё, так? Мне патрэбна нейкія іншая ідэя нейкая, даецца. Давайте у гэтага маланкай. Блин, можна было бы... Ёсць варыянт. Не зачапіць чырвонага прынца. Не, няма варыянта не зачапіць чырвонага прынца. Блин, я реально, я боюся проджектайла, тому что ён мне назад вернется, так? Давайте захаваюся. Я просто не ведаю, як гэты дефлект працуе. Ён працуе на заклёныш, правильно, на лайтнинг так само. Так, ён вяртаецца назад. І гэта застанела і Лоіс так само. Ёсць пазітыўныя результаты ў гэтага, не? Мне падаецца, не. Іх менш пазітыўных результатаў, чым хацелася б. Ну, знаешь, ну, блин, амаль выберем магічную броню лорду Кему. Пытанне, што рабіць. Есть сумневы. Блин, я Лоис застаню. Не, давайте загрузимся. Яно того не варто. Яно реально того не варто. Я паспрабаваў. Персонаж Роберта Редфорда ў зімовым жаўнеры. А я не памятаю, што за які персонаж у яго быў. Я па імёнах беда. Што за персонаж там быў. Это ж так само будуць проджектайлы, так? Просто пожылы белы багаты мужик. А, так. Час ад часу, типу, вось самае ідэальнае зло. Насамрэч, самае ідэальнае апісанне зла. Час ад часу гэта просто людзі. Регенерацыя на чырвонага прынца просто няхай трымаецца там. І Вінтербласт. О, Вінтербласт не спрацаваў. То бок проджектайлам лічыцца тое, што лінію малюе, так? Ага, не, пачакайце-ка. Я зразумеў. Проджектайлам лічыцца тое, што ляціць па лініі. Тое, што б'е з нябёс, напрыклад, яно не проджектайл. Окей. Так. А гэта значыць, што мы можам спакойна сабе дазволіць Вінтербласт. Дарэчы, чырвоны прынц там усё роўна замарожаны, правильно? Яму горш ад гэтага не будзе. Так. Ахалодзілі аднаго. Дарэчы, перад гэтым можна было бы іх так телепартнуць месцамі і потым атакаваць. Ну да ладно. Пам-пам-пам-пам-пам. Кінуць, можа, ухіленні якія. Натхненне кіну. Няхай будзе. Натхненне што дае яшчэ раз? Сілы, фінес, інтэлект, канстытуцыя. Ну і ён не той, каб супермоцны на гэтых узроўнях ужо. 3 гэта... Ну не, ўсё роўно бонус. Ўсё роўно бонус. Так. Пам-пам-пам. Ці варта мне? Просто накласці. Блін. Ён не дацягнецца, так? Я бы хацеў атруту накласць. Можна вакол сябе хвалю? Poison Wave. О, блін, пачакай-ка. Лорд Арху мёртвы? Калі ён паспеў? Блін. Лорда Арху ў пэўны момант забілі, я не заўважыў калі. Я не думаў, што... Ну, я реально, я просто не заўважыў, і ўсё, і нормально было.
Мне патрэбна яго тады з небяспечнай кропкі просто тэлепартаваць. Я магу гэта I зрабіць. can't fight. I'm too weak. Ah, gosh. Але пачатак мне падабаецца. Тыпу, ну, вось гэтая кропка, дзе я знаходжуся, яна неблагая. No. Так. Таму што я магу стварыць 4 тотэмы. Мне вось гэта падабаецца. Вось так, хоп, 4 тотэмы створана. І зараз, ведаеце, што я возьму? Я адыйду. Я пакіну арху аднаго. Вось так. Каб калі штосьці будзе біць па яму, то і менш верагоднасці. Я магу нейкую броню на яго навесці. Давайте я на яго яшчэ фізічную броню накіну. Вось так зраблю. My dear Lord Ahu, you should have told me you were Run, you. I might ask you. Why, Kevin? Когда тотемы не паходзілі. And now, God, I thought. Вось ён накладвае на сябе вось гэтую хрень, і яна мне шотае тотемы. Але мне гэта нават карысна. Куды ты прызямлішся? Добра. У Фейна. Окей. Мне падаецца, за гэтага тотемы пратрымаюцца. Так, тотемы даўжэй пратрымаюцца. Кайфы. У папярэдні раз, мне падаецца, адным ударам знішчыла усе тотемы просто. Так. А дзе Серлора павінен быць дзесьці жывы? Я ўпэўнены. З ім усё ў парадку. Вось ён там у баку чакае. Так. Іфан трошки пад пагрозай, так? Ён трохі пад пагрозай. У яго ёсць статус яшчэ, які яго заб'е, калі нічога не зрабіць. Так. Раз. Гэта. Я пракінем гэтага чала. Мы міма трапілі. Бой жа мудак. Так, арх ушакаваны, але яшчэ жывы. Так, добра. Лось павінна пражыць, каб выратаваць арху хаця бы. Так, гэта нас заб'е. Шчыт кідаем. І на арху яшчэ броня. Ласка, перажыві гэта. Стан на арху. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Наклала праклён на тотем, цудоўна. Это тое, што было патрэбна. Ушоў у нябачнасць. І скарыстаў хлораформ на лорда Арху. Але лорд Арху яшчэ жывы. Цудоўна. Так. З лордам Кемом. Што я магу зрабіць? Што б такога зрабіць-то? Трупаў няма, правильно? Я не змагу сабе фізічнай брані шмат атрымаць. Суседні аддзел вынес фуршету прасека. Не халера сабе. Нормально такие сегодня... Сегодня я хотел сказать понеделок, але... Не понеделок уже. Так... Что бы такого зрабіць-то? У гэтага Spark Striker ўсё яшчэ статус ёсць, так? Я нават не ведаю. Мы можам... О, я адсюль бачу Іфана. Іфан паскарэння. І... Ось, бачанне. Оп. І зараз тады я магу... Паучка? Ну, давайте паучка. Няхай ён будзе. Няхай паучок будзе дадатковай цэлью для яго атак. Заблокаваў. Цудоўна. Ачморыць просто. Іфану капзда, так? Іфан перажыў смерць. Але можа пахадзіць зараз. Добра. Іфан. Ты можаш застраліць гэтых двух чэлаў? У ідэале. Увогуле, вось так трэба зрабіць. Оп. Замарозіў. Аднаго. Цудоўна. Перажываем крыху даўжэй, так? Лячыцца нельга. Усё яшчэ нельга. Гэта небяспечна. Крыятэрапія.
Гэта 2483 магічнай брані. У залежнасці ад колькасці замерзшых паверхняў вакол не дапаможа. Момант ісціны. Арэгана прамяняла цябе на прасека. О, не. Зараз. Дзень народзінаў галоўнага і фірма адначасова. Ого, нічога сабе. Кажуць, гарбату піць пайшлі. Добра, добра. Я запомню. Я гэта запомню. Так. Давайте доб'ем. Давайте просто доб'ем аднаго і будзе прасцей жыць. Ёсць. І мы палячыліся яшчэ. Як мне падабаецца тое, што вампірызм абыходзіць гэты статус. А Лоис так і не пагадзіла, так? Лоис. Ля. А Лоис простанили, и она не походила. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Минус арку, так? Не, арку подшастила, арку еще живы. Все помирают просто налево-направо. Жесть. Так, лячение на арку. Хоть трохи, хоть неяк. Жесть. Все дрэнна. Думками я з вами. Дякую вялікі. Дякую вялікі. Так. Давайте гэта качала вынесем. Мы зараз балістычным стрэлам мінус яго зрабілі. Зараз застаецца толькі спадзявацца, што на арку просто не сканцэнтруюць атаку. Таму што інакш, ну, я ніяк яму не дапамагу. Так, ты. Крыніцу забіраю Лоис далей. Лоис яшчэ жывая, але Лоис амаль адвалілася. Зараз бы дзікей на арху. Вось гэта было бы зараз вельмі балюча. Так, Лоис адкінулася, але жывем яшчэ. Так, што я магу? Я магу шчыт кінуць. Гэты чел не памрэ ад шчыта. Вось той можа памерці ад шчыта. Я падыду вось так. Вось сюды. І кіну шчыт. Занадта далёка. Я не бачу яго нармальна. Ай, клятыя перашкоды. Так. Блін. Рызыкнем сюды. Могу кинуть. Бам! Минус яшчэ ворог. Я ж не могу кинуть шкляночку со здоровьем, правильно? И на скруток у меня не хопить, правильно? Ён 3, по-моему, потребує дзеяння. Хоть бы ён 2 потребовал, а? Хоть бы ён 2 потребовал. 3. Холера. Мне потребна Лоис. Просто каб ратаваць арху, мне потребна Лоис. А Лоис забили. Так. Давайте магічную броню тогда заберем. Так, минус Фейн. Фейн адрадзіўся. Фейна атаковали, Фейна не забили. Фейн живы. Добра. Мы накинем Living on the Edge для лорда Арху. И сабе выпьем шкляночку. Можно выпить шкляночку за одно дзеянне? Так. Только мне потребна шкляночка з атрутай. Вось гэтая. 889 атруты. Идеально. Выпить. А чаму поменьшаная? Цікава, ладно. Чамусь поменьшаная колькасць. Так. Вось цель апошняя. Потому что, по сутнасці, калі мы зараз разберемся з апошнім чалом, то нам застанецца толькі гэты. Ты не бачыш. Як ты не бачыш? Як можна там не бачыць? Да и холера. Блин. Pass is interrupted. Ну. Чмурели. Там есть хоть нейкая кропка, у якую можно трапить? Да и божикна. Калі б ведаў, я бы скокнул просто. Реально, просто скок зрабіў бы. Шкляночка просека. О, знайшоў кропку. Ну все. Так, можно атаковать.
Ага, скоком не атакуем. Ну, добре тады. А чаму так мало? Чаму так мало пашкоджання? 800 усяго. І просто разлік на яго атакі па там... А, правильно, я ж не знаходжуся вышэй. Ну ладно. Прокляну на червоном принце. І знову яшчэ одну крыніцу скралі ў чырвонага прынца. Судоўна. Так, ажывіць. Зараз вельмі патрэбна вярнуць Лоіс. А то мы ўжо пэўны час без Лоіс. Так, Лоіс раз. Лоіс 2. Няхай тут будзе. Так. Гэта ёсць. Давайте-ка сабе фізічнай брані накінем. Оп, раптоўна 1600 з ніадкуль. Мінус Лоіс. Але мы не здаемся. Потому что мы берем и яшчэ раз выкликаем Лоіс. Так. Ёсць. Што я магу яшчэ? Я магу выпіць за чырвонага прынца шкляночку. Давайте. Альбо на ім статус дикей. Я зараз сабе заб'ю, калі гэта зраблю. Так. Пытанне. Гэта мяне заб'еце, не? Альбо, блин, не хопіць пункту дзення на атаку. Во, з'явілася. Так. Лоіс. Лячы сябе і лорда Арху. А чаму ты атакавала? Што за ухта гэта зараз была? Дзіўна. Ладно. Я зараз амаль забіў чырвонага прынца, хаця я, звычайна, гэтая штука была больш разумная. Яна ратавала нармальна. Так. Можа быць, можа быць. Так, зноў жа памятаць, нельга карыстацца праджектайламі. Але можна карыстацца асляпленнем. І ён асляпы. Яму патрэбна сысці ад Лоіс, каб мець магчымасць атакаваць. Так. Цудоўна. На гэтай жанчыне давайте сканцэнтруемся. Калі пазбавімся ад яе, то ўжо стане столькі лорд Кема і можна канцэнтравацца на лорд Кеме. Я бачу адсюль Іфана? Не бачу, на жаль. Так, я кіну броню на чырвонага прынца. Вось так. І падпаліць. Так, не, бессэнсоўна падпаліваць. Лепей што-небудзь яшчэ. Лепей паскарэнне на Лоіс. Давай, лорд Кем. Чырвонага прынца паспрабаваў забіць. Не атрымалася. А там ты сляпы. І... Блин, Арху атруцілі. Арху жыві. Раз. Два. Гэта вораг мінус. Можем падысці бліжэй. Так, крыятэрапія бессэнсоўна будзе. Ты ж ланцугом яго пахіліў. Под прокляном. Там няма ланцуга. Там не было ланцуга. Я пахіліў ланцугом, але ланцуг дагэтуль абыходзіў цэлі, якія шкодзілі. Але ў гэты раз ланцуг не дайшоў да Арху, а узяў толькі две тыя цэлі, якія, шкодзілі. І пры гэтым ён, па-мойму, палячыў лорда Кема. Хаця ў яго няма, нейкага статуса, які бы яго, горш рабіў ад праклянаў. Дарэчы, у яго поўны рэзіст да атруты. Трэба пра гэта не забываць. Канец ходу. Чырвоны прынц. Можна кінуць шчыт, але гэта заб'е чырвонага прынца. Блин, я ожидаю, конечно, просто бить. Давайте накладем на себе статус брони. И подойдем, просто будем бить. Бам. А, и он лечится? Почекайте, а чего он лечится ад атруты? Окей, он лечится не от гэтага. А у нас Правильно, у нас не трошки атруты есть у зброя. Зразумел.
Ну, в любом выпадку мы перебиваем отруту. Все нормально. Так. Як би так вирятувати лорда Арху? Навіть магічну броню йому дадим. Натхнення. І зараз аура ухилення усім. Навіть ось так я подойду. Криху. І ось так, аура ухилення. Усьо. Поспробуй трапить у нас. О, вижити удари можуть обійти ухилення, до речі. Мімо. Ха-ха, кайфи. Поднять щити. Добре, протягуй. Спарк Страйкер. На жаль, гэты Спарк Страйкер можа нечакана Арху забіць. Просто з ніхалеры. Так. Полымя, кажете, так? Не, не полымя. Вода і полымя. Ну, вода і паветра. Ладно, тады павучка выкликаем. Так, і гэта у нас 459. Давайте вось. Не дадим ему магчымасці каставаць заклёна. Пытанне, што рабіць Іфану. Іфан просто можа сам сябе забіць з такім поспехам. Типу, яго атакі занадта моцныя, а дэфлектив ён робіць Іфана па сутнасці бескарысным у гэтай сітуацыі. Давайте асцярожна. Типу, оп. Балюча. Але жыць можна. Нормально. Нормально, жить можно. Неприемно, але жить можно. Червоний принц. Опрокинь его. Не дай ему походить. Я опрокину зараз своего паучка, але холера с паучком. Не опрокинул. Кайфы. Цудовно. И он пролежит зараз. И можно кинуть щит просто тому, что... мы Ливину... Мы ж сами себе забьем, так? Так, тады. Реактивной броней мы своих же зачепим, проворотом так само. Ну, давайте просто звычайный удар тады. Самое простое. Заўсёды працую. Ёсць. Маланка доб'ецца назад. Гэта таксама у нас проджектайл, і ўсе занадта блізка каля нас. Але ад паветра ў яго асноўнае пашкоджанне. Блин. Ой, что я зрабіў? Окей, нешта спрацавала. Ладно, давайте маланкай самі сябе ляснем яшчэ. Добра, нормально. Мы яго застанілі, і яму ўсё ж такі вельмі цудоўнейшыя просто пашкоджанні ляцяць назад. Так, ён прайшоў скрозь свой стан. Гэта бочка з праклятым маслом. Не ждаю, каб яна зараз спрацавала, калі ласка, не трэба, яна мяне заб'е. Атрута не падыдзе. Лорд Арху, ты трымаешься там? Трымаешься. Добра, працягвай. Ніводны проджектайл не працуе, так? Валя атрута таксама. Во, вось гэтым ляснем. Не, гэта таксама адбіваецца. Блин, амаль усё адбіваецца. Полячыліся. І атакі. Ёсць. Цудоўна. Я выжыў, я быў упэўнены, што боль заб'е мяне, што вы заб'еце мяне. Але замест гэтага ў мяне вызвалілі. Боль знік. Я амаль адчуваю сябе цэлым. Ведаеце, што праверыць патрэбна? Што гэта за стрэлы такія? Сир Лора жывы, усё, захавацца. Пасля кожнай бойкі пераправерка, ці Сир Лора ў парадку. Так. Сир Лора жывы, Сир Лора ўсё ў парадку, Арху жывы, Сир Лора жывы. Сир Арху, так, ён... Лорд Арху і Сир Лора яны жывыя. У нас зараз дадаўся, караце, у нас цэлая калекцыя зараз будзе. Тых, за кім патрэбна праглядаць. Так, боль знік. Я адчуваю сябе амаль цэлым. Спытаць, ці у яго дакладна ўсё будзе ў парадку. Я буду.
Я думаю. Now that I'm out of Kem's damnable clutches. Зараз, калі я не пад уплывам лорда Кема, ён і яго чорнае кола, прыслужнікі з чорнага кола не спыняцца ні для чаго. To think I trusted a traitor. Падумаць толькі, што я давяраў здрадніку. Я думаў аб ім як аб сябры, аб ахоўнікі горада. А весь гэты час ён спрабаваў атрымаць уваход у грабніцу. Так, не, пачакай. Так, тумб. Это... Боже мой, это не грабніца. Ну, тумб, блин. Словы. Карацей, могілкі. Крипта, вось, у крипту. Да цела Люциана. Just like you, I presume. Так же самое, як і You ти, я didn't come думаю. here by chance, did you? Ти же не випадково сюди прийшов, так? Your Так, power. ні, почекай, твоя сила, твої здольності. You're a Ти god. богобуджений. Він має рацію. And I think it's fair to say you didn't come to save my hide out of the І kindness of калі your аб heart, гэта either. падумаць, то ти не прийшов сюди врятувати мою скуру просто з добрыні свайго серця, так? You want to enter the tomb of Lucian, don't you? Я жадаю, ты жадаеш увайсці у крипту Люциана, так? У першы час ён прыгажэйшы? Я не памятаю, як ён выглядаў у першай частцы, шчыра. Спытаць, адкуль ён гэта ведае? You are Godwoken. Ты богоабуджаная. I was told Godwoken would Мне want to сказалі, get што into the tomb. богоабуджаны пажадае зайсці I was у also told крыпту. I should make sure that doesn't happen. І мне таксама сказалі, што я павінен быць упэўнены, што гэтага не адбудзецца. Спытаць, чаму толькі ён адзін можа зайсці у крыпту. Well, what people believe about my role as the keeper of Lucian's tomb Ну, is all тое, што part of людзі the divine вераць у supply. тое, што чым з'яўляецца мая роля як ахоўніка грабніцы Люциана, гэта ўсё частка святого плану. Ну, по Divine, у сэнсе, што... Ну, па сутнасці, план Люциана. Нагадваю, Люциан забіў усіх богоабуджаных у храме, як толькі атрымаў сабе боскую сілу. Ён прыйшоў і забіў усіх. Ён выразаў усю акадэмію поўнасцю пад корань. Вось гэта наш святы Люциан, на якога ўсе моляцца тут. Так. Спытаць про яго ўсё наконт таго, што ён ведае пра гэтую крыпту. I swore an oath to prevent anyone from ever entering the tomb of the divine. Я пакляўся, што я стрымаю, не дам нікому калі-небудзь увайсці у яе ў гэтую Call крыпту. you a hero. Maybe you're Але гэта, магчыма, была памылка. Я чуў аб тым, што ты рабіў. Людзі клічуць цябе героем. Магчыма, ты ўсё ж The divine's ты варты tomb таго. is a fortress, a gauntlet. Гэта No single гэтая person was entrusted крыпта, with the гэта entire sequence necessary to enter, крэпасць, выпрабавання. not even I. А ніводная Lucian insisted асоба that no one ever approach his remains, especially a Godwoken. ніводнай асобе ніколі не далі поўнага ланцуга таго, што патрэбна, ну, ланцуга неабходнага для ўваходу. Нават мне Люциан настойваў, каб ніхто ніколі не набліжаўся да яго рэшткаў, асабліва богоабуджаны. Before he died, Перад тым, he як arranged ён for the помер, lone wolves to hunt and harry any rumored Godwoken until they were dead or banished to the ends of the перад world. тым, як ён помер, ён назначыў, каб адзінокія воўкі палявалі і гналі любых богоабуджаных, пра якіх толькі хадзілі чуткі, пакуль яны не будуць мёртвыя альбо не будуць выкінуты да краю сусвета. Мае сэнс. Окей, вось чаму, ну, я зараз пакраху складваецца ў галаве трошкі ідэя. Да канца я не ўпэўнены. Люциан не хацеў, каб хтосьці атрымаў сілу багоў. Чаму толькі ён гэтага жадаў? Мне не зразумела. Ён лічыў, што... пачакайце-ка. Але гэта не мае нахрен ніякага сэнсу. Зараз Люциан даведаўся пра... Люциан у пэўны момант быў упэўнены, што усе зараз по парадку неяк арганізаваць сваю думку. Ён у пэўны момант вырашыў, што усе богоабуджаныя прадстаўляюць пагрозу, іх патрэбна знішчыць. З радай розных рас ён сабраўся і сказаў, тыпу, давайте мы іх усіх заб'ем. Усе адмовіліся,
І ў выніку гэта прывяло да розных войн, ну і разборак і знішчэння і да халеры ўсяго. Вось, ён сказаў, што гэта ратаванне ад пачвар бездані. Окей. Потым яшчэ ў нас ёсць момант у часе даволі даўно, калі ён знішчыў усю акадэмію, але ўсю акадэмію ён знішчыў яшчэ раней. Ён раней гэта знішчыў да таго, як сабраў гэтых. Ён гэта зрабіў, калі ён толькі стаў богаабуджаным. Ну, тыпу, ў сэнсе, стаў святым. Вось. Альбо, хаця гэта дакладна не ўдакладняецца. Просто прайшоў пэўны час. Мы не ведаем, колькі прайшло. Цікава. Маё разважанне так, просто у залежнасці ад таго, што адбылося раней, што пазней, ад гэтага залежыць, якая можа быць у яго матывацыя. І калі просто яго матывацыя, калі ён жадае, каб не было святых і не было богаабуджаных, то пытанне навошта? Таму што калі ён шчыра лічыць, што такім чынам ён пазбавіцца свет пачвар бездані, то гэта, канешне, лухта, але гэта трошкі мае сэнс. Калі гэта ён зрабіў у адваротным парадку, то бок спачатку ён вычысціў акадэмію, а потым збіраў іншых, каб паляваць на богаабуджаных, то ён спрабаваў, то атрымліваецца, ён спрабаваў прырываць лінію богаабуджаных. Я проста не разумею, навошта. Ён вельмі жадае, каб не было наступнага богаабуджанага. І таму ён лёг у крыпту, ён помер па сутнасці, так? І калі ён помер, ён зрабіў так, каб ніхто не атрымаў доступ да яго цела. А я так разумею, што яго цела гэта адзіны спосаб, як працягнуць зараз вось гэтую ланцуг аватараў бога. Вось. Ну, аватараў багоў увогуле. Не, добра, трэба яшчэ трохі інфармацыі. Чаму ён забараніў богаабуджанаму увайсці ў крыпту? У целе Люцыана засталіся сама рэштка сілы багоў. Сілы неабходнай, каб выпусціць новага святога. Ён настойваў, што каб яго сіла аставалася там, назаўсёды запячатаная ў крыпце. Да якіх меж я не ведаю. Але я ведаю, што нават у яго вялікай мудрасці Люцыан не чакаў такіх часоў. Ціхі крык бездані збіраецца паглынуць нас усіх. І толькі таму я дапамагаю табе, таму што я верую тое, што толькі новы святы можа выратаваць Ревелон. Каб прайсці шлях крыві, ты павінен прайсці міма статуі Люцыана. Скрутак выратавання, калі скарыстаць яго з амулетам крыніцы, дасць альтэрнатыўны шлях. Так. А дзе іх атрымаць? Ты калі-небудзь сустракаўся Сандерсам, стваральнікам лялек? Мне падаецца, бачылі мы. Я не ведаю, што тут адбываецца, але Люцыан Казліна. Но Люцыан Казліна 100%. Гэта без пытанняў. Пытанне навошта? Я разумею яго мэту, я не разумею навошта. Ён спрабуе прырываць лінію святых, а святыя гэта богаабуджаныя, якія тыпу просто ведаеце, у яго нейкая адзінае, што я магу патлумачыць, гэта ў яго нейкая праблема з багамі была. Таму што без богаабуджаных па сутнасці няма куды пакласці сілу багоў. Просто праблема ў тым, што богаабуджаныя будуць заўсёды, яны ж не тыпу нейкая лінія, я так разумею, людзей. Не, гэта тыпу у цябе заўсёды будуць новыя богаабуджаныя, таму што гэта тыпу як, не ведаю, колер валасоў, яны заўсёды будуць з'яўляцца новыя. Просто таму што дзесьці там у генах засталося, я так разумею, гэта так працуе. Ось, табе патрэбна літаральна ўвесь сусвет знішчыць, каб дакладна упэўніцца, што гэтага не адбудзецца. Альбо гэта аслабляе гэтых самых. Можа быць, гэта багоў аслабляе. Можа, ён хацеў зрабіць дрэнна багам. Так. Скажи, што не, мы не струкалі. Ён з'яўляецца адным з інжынераў, хто спраектаваў шлях крыві пад кіраўніцтвам Люцыана. Ён геній. Але яго шляхі, скажем так, ідіосінкрэтик. Божухна,
Дзіўныя, карацей, шляхі ў He яго. works as a toy seller. Ён зараз працуе як гандляр лялькамі, тут, у You may Арксе. tell Sanders I sent you. Можешь сказаць, што Сандерсу, што я тебе адправіў. Мы пойдзем знойдзем з гэтыя прадметы, спытаць, што здарыцца, калі мы іх атрымаем. Sanders is the expert. But once you claim the amulet and the scroll, I'll explain Sanders how to use expert. them. Але як толькі ты атрымаеш амулеты з крутак, я патлумачу іх, як карыстаць. But be warned. Але будь асцярожны. Bypassing Lucian's statue is Прайсці міма just статуі the Люцыяна, гэта толькі I пачатак. may be able to forewarn you of the dangers you will face. Я, магчыма, змагу папярэдзіць цябе наконт небяспек, якія цябе чакаюць, але табе прыйдзецца ўсё роўна з імі сустрэцца. Спытаць, дзе мы яго знойдзем, калі нам спатрэбіцца. I'll be recovering in my chambers at the Я буду cathedral. адпачываць у сваіх пакоях у кафедральным саборы. Сказаць, што перад тым, як ты пойдзеш, у нас ёсць пара I will пытанняў. answer as best as I can. Я адкажу толькі так, як толькі змагу. Чаму Люцыян жадаў пераследаваць богаабуджаных? Ён што, не хацеў, каб яго спадчына працягнулася The пасля divine яго? worked in mysterious ways. Святыя And it was not our place to question. ідуць сваімі таямнічымі шляхамі. Forgive me for І breaking гэта my oath. не на нашым месцы было пытаць яго. Я думаю, я спадзяюся, яго дух выбачыць мяне за тое, што я парушыў сваю клятву. Спытаць, чаму Люцыян не жадаў, каб мне хтосьці дабраўся да яго могілкі. He knew that his Ён mortal ведаў, што remains яго would hold great смяротныя power. рэшткі будуць трымаць вялікую моц. Servants of the void Служнікі naturally бездані seek this power. дакладна будуць шукаць We гэтую can сілу. never allow Мы не можам black дазволіць grit цёмнаму to lay колу their hands on these дабрацца worlds. да яго рэшткаў. Окей. Good luck, Godwoken. Добра. Добра. Узнагарода. Такая сабе узнагарода, я скажу. Адразу. Прям адразу вельмі слабенька нешта. Давайте вось гэта на сілу. Пачакайце-ка, яны на сілу, так? Конституцыя, Retribution, Leadership, Ініцыятыва. Што за лухта ўсё? Чаму так слабенька? Давайте самую дарагую просто берем. По кошту. Лук самая дорогая. Ну реально, гэта прадметы на 18 ўзровень, гэта быццам бы квесты на 18 ўзровень рабіў. Так, добра. О, а вось на гэтым чэле? Не, ўсё роўна лухта. Што за хрень? Чаму яго такі типу круты шчыт? Ну вось, крутасць гэтага шчыта з-за таго, што я накладвае статус адбіцця, то бок назад усё ўлятае. Вось гэта самае крутое. Калі б я мог гэты шчыт апрануць Іфану, было бы ідэальна. Іфан такі стаіць, па яму усе спрабуюць настраляць, а ён назад усе стрэлы гэтыя раскідывае. Але, на жаль, гэта так не працуе. Добра, адпраўляецца чырвонаму прынцу, просто пакой, ключ ад пакояў, Ліндера Кема, пярсцёнак яго, шлюбны. Окей, возьмем. Так, гэта пачытаем. Так, гэта мы ўжо ведаем, адправляем Іфану. Яшчэ адзін персцёнак. Перкінес нават ёсць, і Warfare. Я думаю, вось якраз такі, ідэальна. Wits, Warfare, Перкінес. Вельмі падобна тое, што ёсць, толькі мы зараз персонак 11-го ўзроўню заменім. Каб вы разумелі, наколькі затрымалася ў нас усё. Тут адзін узровень адчуваецца розніца ў сіле. Зноў жа, чырвонаму прынцу гэта не тое, як патрэбна было. Яму і так добра. Так, абутак на інтэлект. Так. Ініцыятыва, рух, падкрадванне, супраціўленне атруця і здароўя. Давайте. Апранем нават. А гэта адпраўляем на Леді Венжэнс увогуле. Так. Яшчэ адна на інтэлект. А чаму яго так шмат на інтэлект усяго? Толькі вось яна мне бескарысна ўжо, таму што ў мяне прям крутая ёсць. На ўзровень ніжэй. Ладно, гэта адпраўляецца Іфану. Мне таксама арху больше ў першай частцы падабаўся, тут ён вельмі эпізадычны. Ну, арху прям, каб вы разумелі, я ўзгадаў персонажа па імені, нічога больш не ведаў, толькі імя было, я ўзгадаў яго, хоць і не памятаю, як ён выглядаў, я памятаў, што ён у кота ператвараўся, і я запомніў гэтага персонажа праз, калі там выйшаў першы Divinity, там у 12-м годзе, 14-м годзе.
12 гадоў прайшло, а гэта адзін з шматлікіх персонажаў. Вось. Таму гэта для мяне гэта паказальнік, ну, таго, што я прям... Мне ён, хутчэй за ўсё, вельмі спадабаўся, калі я такое запомніў. І праз імя ачмураць просто. Ганаруся сабою. Запомніў штуку. Запомніў імя. Так. А чаму? А чаму? Не хапае аднаго цела. Было 4 ворагі. Вось адзін. Вось другі. Ну, 4 ворагі і яшчэ Лорд Кем, так? У выніку 1, 2, 3. А, вось он. 4. Просто не тыркаецца нормально. О, вось. Я бы нейкія легінсы пропусціў на сілу. Что скажешь? Ну, конечно, узровень-то вышэй. Але з іншага боку дае, ну, блин, там ініцыятыва падае, і ухіленне падае. Не, я лепей іфану аддам. Окей. Няблага. Мы можам зайсці зараз у пакоі Кема, і у нас тады не было ключ... Ну, я не змог узламаць дзверы, мне узлому не хапала, і я сказаў, што, можа быць, вярнуся пазней. Зараз самы момант мы можам залезці ў яго пакоі асобнае, прыватнае. І там разабрацца, што там ёсць. Нормально так. Абняслі яго хованку. Што ў нас па досведу? Мы 19 ўзровень, і мы на гэта самае 250% ўжо набралі наступнага ўзроўню. Правда, я так думаю, што до 20-го нам яшчэ насамрэч нормально так. Па адчуваннях. Не тое, каб тут прям раскидываюцца досведам на кожным вуглу. О, давайте дадзяўб'ёмся да гэтага самага. А, пачакайце, у нас жа... Не, не ты. Гэтая жанчына. Так. Дзе яна там? Можа быць, зараз я з ёй магу квесце прасунуць. Сказаць, што мы сустрэлі Лорда Кема, ён... Так, добра. I'm merely and absolutely nothing else. Oh, he knows very well. Добра, яна не жадае больш размаўляць на гэту тэму, то бок я, па сутнасці, міма квеста прайшоў, не атрымаў яго. Так. Захавацца. Дай тут. А чаму яна зараз, дарэчы, нават не падазрона, не чырвоненькая? Дзіўна, мне сюды можна заходзіць у выніку. Так, просто прыгожы абутак. Шлях і пілігрымства прачытаць. Вільям Брэдфорд. Ну, добра, гэта пра падарожжа ў горад. Нічога такога не бачу. Нічога падазронага, абсалютна. Так, объявление Люциана. Разбитые вазы. Оп, Lucky Find працаваў. Ну нічога такого, зноў жа, просто штуки. История семерых богов. Не подать. А? Под этой вазой нечто есть. Опаньки, лесица выехала. Цікаво. Блин, ну узровень узлому низкий. Хоть ты вертайся и змяняй зараз узроўні, каб узламаць гэта. Хаця я зноў жа, я не думаю, што там прям на гэтым сыдзецца ўсё. Мне такія зараз прадметы моцныя, што замяніць іх складана будзе. Так.
Careful now. That's a trap. А боже хто. See a trap nearby. Колькі тут пастак. Так. Почекаємо і почнемо ще раз. Look out. Look out. See a trap nearby. Є ще пастки. Судовно. Сірлора, ти там живий? Сірлора живий. Scratching the pole does wonders for your nails. А чому гуки ніякі? Careful. Это тут казали насамрэч пра шэпты розныя. Сірлора, ти живий? Сірлора живий. Добре. Потягуємо. О, пра шэпт яны чулі размову праз праз... Ну, все зразумеў. Чорнае коло. Контракт. Ключ кема. Nice. Так, где там контракт? Нотатки да яго сховішча. На гэтай старонцы намалявана дыяграма статуі, якая выглядае вельмі падобна на Люцана, померлога святога. Некалькі нотатак у дызайне напісаны ў вугле. Большасць слабасцяў прыбрана, усё яшчэ слабое да вампірызма крыніцы пакуль дэактываваны. Верагоднасць скарыстаць гэтай слабасцю нізкая. Размясціць 3 штукі. Мы ўжо такіх забілі 3 штукі. Здаецца 3. Так, і контракт. Так. Контракт на забойство. Бла-бла-бла. Подписание с ассасинами. Літаральна просто загадана, ну, типу, як адсылаць кароткі гайд, як адсылаць асасінам паведамленне на забойство. А чому реально? Джонні Why Кема. would Lord Kem have a black ring mirror in his attic? Я уважліва за ўсім прыглядаю. Я сумнююся, што яна шмат падазрае. Так званы молад. Яна таксама такая ж тупая, як і імя. Калі да гэтага даходзіць справа. Я сумнююся, што... Я сумнююся нават, што яна мае хоць малейшае падазрон у тым, каму Someone has мы taken a great пакланяемся. interest in Dallas. Рэймонд. Праца ў Блэкпітах ідзе павольна. Прывязі яшчэ па некалькі сваіх сяброў, каб паскорыць працу. І маўчы аб гэтым. Так. Я атрымліваю значна больш пытанняў, чым я хацела бы. Памятай, чым менш людзей у гэтым замешана, тым менш ртоў нам прыйдзе... Аб меншай колькасці ртоў нам прыйдзецца паклапаціцца. Гэта ліст ад Даліс. Яны з Даліс чорны Блэкпіты раскалупвалі. То бок яны не паралельна былі наняты, скажем так, богам каралём. Яны прям разам працавалі. Это яшчэ больш тыпу змяняе сітуацыю для мяне. Яны літаральна проста хаўруснікі. Мне тады цікава вось гэты напад яго тады на магістраў. Чаму? Навошта? Я думаў, яны ў The канфлікце. surface of the mirror is smooth and unblemished. Not a single speck of dust sits on the black Ну, мы glass. гэта ведаем гэтыя люстэркі. Тыя, хто не ведаюць, праз гэтыя люстэркі усе гэтыя самыя прыслужнікі чорнага кола, яны размаўлялі з Сэллоуменам. Сэллоумен гэта па сутнасці такі камандны цэнтр у бога караля. Там чел такая пачвара была. Калісьці была эльфам, але потым увогуле ператварылася проста ў якую пужалку. Так. Зазірнуць у цемру. З'яўляецца... Так. Ачышчаецца віжн. У меня заўсёды праблема. Типу, як яго так перакласці? Мы бачым. У чырвоным святле у цякучай лаве вы бачыце пячору. Вы яе пазнаёце. Гэта пячора Сэллоумена. Столь абвалілася.
Тут больш нічога няма. Ну, гэта мы ведаем. Дакладна. Ну, тыпу, пячора просто павінна была быць знішчана разам з выбухам на гэтым самым, на Careful now. выспе. That's a trap. Пасткі просто прям паўсюль на кожным міліметры. Ну і тут, я так разумею, нічога такога больш. Просто подозроныя. Так, мяне там забівае усё. А, ой, зараз забіло. Ладно, я нават не буду загружацца. Я просто скарыстаюся скруткам, у мяне як шмат. Абляніўся зусім. На. Пачти адтуль. Так, давайте невялічкі не перапынак, я б сказаў, літаральна хвілінку-дзве я возьму вадзічкі. Вось, мы, па сутнасці, абышлі... А, не, мы можам яшчэ ў пакой гаспадарыні зайсці, так? А, не, вось у яе пакоі мы не можам зайсці, у мяне няма ключа. Окей. У выніку, глядзіце. Тады я на вуліцу выйду, і на вуліцы зарыентуемся. Хаця бы на першы... А, ну на першы паверх, я тут ужо арыентавацца магу. Зараз пакажу, пра што я хачу, што я далей збіраюся рабіць. Глядзіце, гэта маёнтак Кема. Так. І яго я ўжо абшукаў поўнасцю, так? Ну, амаль поўнасцю мне можна было бы у пакоі ледзі зайсці і разбіць тут шклянку з раслінкай. Вось, дарэчы, можа быць, зараз гэта і зробім. Вось. Пасля гэтага мой план быў такі, што я пайду у вось гэты маёнтак. І ў гэтым маёнтку знаходзіцца... Там зараз... вось, дарэчы, крама, блін. Крама якраз такі чэла, які лялькамі гандлюе. Я думаў, гэта адзін маёнтак, але не, гэта два розных кавалкі. Я думаў пайсці вось у гэты маёнтак Майкла Роса. І тут у ім, калі глыбока ў яго спускацца ўніз, то мы можам даведацца пра што там увогуле з дворфамі, якія збіраюцца выбухнуць увесь горад. Як вы заўважылі, у нас стрэма пра гэта ёсць, але мы толькі зараз да гэтага дабраліся. Кожны раз я думаю, што мы хуценька пройдзем дом які-небудзь, але яны ўсё глыбей і глыбей становяцца за некалькі паверхаў і з нейкімі босс-файтамі яшчэ моцнымі. Вось, мы пойдзем вось сюды Майкла Роса і будзем раскручваць яго, таму што, крама з лялькамі, яна, тыпу, пабочная. Ну, тыпу, у сэнсе, наадварот, асноўны квест, але мы яшчэ паспеем. Вось, зробім гэта. Я зараз захаваюся і літаральна пайду возьму вадзічкі і вярнуся да вас. Зараз буду. Come out wherever you are. How dreadfully crowded these rooms have become. One so yearns for the calm of earlier days. Remarkable. So hard to find a nice original such as this these days. Come out wherever you are. Lord Kim does have a good eye for quality and... Come out wherever you are. Come out wherever you are. Come out wherever you are.
come out wherever you are. Come out wherever you are. Come out wherever you are. Come out wherever you are. Come out wherever you are. How dreadfully crowded these rooms have become. One so yearns for the calm of earlier days. Come out wherever you are. Come out wherever you are. Вось, нешта яно, типу, дзіўна, карацей, сябе павяло. Сцэна быццам бы змянілася, быццам бы і не. Добра. О, я толькі зараз зразумеў. А божухна, а давайте забежим назад. Давайте гэтую хованку да арху забежим назад. Літаральна там можна крыніцы халяўнай набрацца. А то у мяне абсалютна ўсе персонажы на нуле, мяне там пакралі і часткова просто там можна карацей атрымаць. Там баночка была бясконцая. А што гэты скилл тут робіць? Чаму ён за... А, не, ён за 3. Не, все нормально. Все на правильном месце ён. Вось он, фонтан крыніцы. Цудоўна. Раз. Два. Три. Ёсць. Зараз. Оп. Яшчэ. Ёсць. Усё. Все пополнились. Давайте телепортоваться. У Аркс. У центра города. А кишенька нам не улезе. Не, мне падаецца не. Можа варта было бы проверить, але мне падаецца не. Что такое? Эльф повольно пачынае хлопаць у далоні. Лорд Кем помер. Зараз з вами доктор будзе гатовы сустрэцца. Добра, мы знойдзем гэтага доктара. Мы ведаем пра доктара. Доктар гэта дэмон, і вось зараз ён шчаслівы даслаў свайго чалавека дэмона наконт таго, што мы забілі лорда Кема. Прасека скончылася. Усё, вы там разышліся, так? Падазроны ў забойстве Александра быў знойдзены мёртвым у Дрифтвудзе. Працягваць трымаць покерфейс, спытаць, што яшчэ адбываецца ў свеце. Каб вы разумелі, яны усе тут складаная камбінацыя. Мы забілі Александра, але Александр выжыў. І яна кажа вось пра гэты момант, тое, што мы забілі Александра, але ён выжыў. Але ён выжыў, але потым мы яго ўвезлі. Але потым ён збег. Але потым мы яго зноў сустрэлі, ён падраўся з Даліс, і потым трапіў да нас, і мы яго забілі яшчэ раз. Вось такая штука.
Справа ў тым, што яе навіны пазаўчорашнія, тыпу, абсалютна пазаўчорашнія і з памылкай. Ну, тыпу... Мы, ну, зараз уже канчаткова забілі. Асцярожна трымаць покерфейс, сказаць, што яшчэ адбываецца у свеце. Так, магістры выгнаны, а паладзіны лорда Кема зноў кіруюць горадам. Так. Магчыма, кіруюць, можа, наша меркаванне ў тым, што значыць кіруюць, адно розніца ад яе. Спытаць, што яшчэ адбываецца ў свеце. Колькасць атак па чвар бездні падвышаецца, а усіх жыхароў горада папярэджваюць быць на пагатове. З гэтым згодны, кіўнуць і спытаць, што яшчэ адбываецца. Кракена заўважылі у моры, некалькі караблей знікла. Ну, мы і кракена забілі. Там яна пералічвае з 4 навін усё ўчорашнія навіны. Так. Што яшчэ адбываецца? Так, магістры супрацоўнічаюць з чорным колам, паладзіны вычышчаюць дом. Старая навіна, паладзіны таксама з чорным колам звязаныя. Так, каралева Юстінія супраціўіцца фракцыям паўстанцаў. Неправда, яна з імі працуе. Шляхта стаіць вышэй над гэтым, так. Та-та-та-та-та. Паладзіны абяцаюць, што школа добрага канцелу, добрай парады хутка адчыніцца. Людзі адказваюць, мы не спяшаемся. Гэта не тая школа, якая была закінутай, у якой абсалютна там, ну, тыпу, жэстненькая. Я дапамог яе трошкі хаця бы скватараў адтуль выгнаць. Так менавіта забілі. Просто канчаткова, ці зусім канчаткова. Я думаю, што ну, гэта зараз мы на этапе канчаткова. Але я не ўпэўнены, што на гэтым усё скончыцца. Не, ладно, я думаю, што гэта якраз такі. Люцыан быў забіты, потым пераўтвораны ў пюрэшку, а пасля гэтага выспа, на якой ён знаходзіўся, выбухнула. Калі ён гэта... Не Люцыан, выбачаюсь, Александр. І я думаю, што гэта павінна быць канцом яго. Калі не халеры ён жывучы. Спытаць, яна не павінна быць у школе. Слухайце, незнаёмец пагражае дзіцёнку. Гэта самы абвяшчанне горада нешчаслівы. Яна высоўвае табе і паказвае язык. Потом вяртаецца да сваёй працы. Праблемы збіраюцца ў старажытнай імперыі. Далее узмацняе мяжы. Давайте яшчэ. Набліжаецца дзень Люцыана. Пілігрымы у надзеі праходзяць шлях крыві. Што за шлях крыві? Я думаю, гэта нейкая закрытая хрень, але насамрэч нам патрэбна, каб неяк скіпнуць, карацей, шлях крыві. Цікава, што за ён увогуле. Сказаць, што гэта ўжо небяспечна. Не, калі у тебя няма грэха, то для тебе гэта бяспечна. Ага, вяселле дворфаў прырванае пачварамі бездані, а храбрыя дворфы працягваюць сваю вечарыну. Крэнлі Хьюберт выпускае апошняе, мне падаецца, я зараз уже далёка зайшоў нейка. Як шах болі толькі крыві, ну, можа быць. Я не ведаю, яно прям ні халер не кажа. Вось. Добра. Так. Крэнлі Хьюберт выпусціў на сваё апошняе выданне. Новая кніга ўжо састарэла. Адзначыць, што гісторыя заўсёды змяняецца. Спытаць, што яшчэ здараецца. Альбо здарылася, альбо, магчыма, яшчэ здарыцца.
Добре, усе навіны. Ёсць яшчэ што-небудзь? Suspect in Alexander murder found dead. Добра, мы ўсё даведаліся, што толькі ёсць. О, Hollywood Animal. новыя рэчы. The elf stands На Hollywood in Animal front of адпраўляецца his 500. friend Дзякуй вялікі. І Mary вітаю, Jane. Машнінскі. He warm Ёсць, emotions to you можа and быць, gives you a broad smile. ёсць, можа быць, рэчы ў цябе, хлопча, для майго даражэнькага Іфана. Бо яму патрэбны... Так, А чаму у тебя на інтэлект рэчы прадаюцца, мужик? Блин, я не знайду замены просто сабе ніяк. О, для чырвонага прынца можа быць, гэта цікава будзе. Сила, фінес, інтэлект, канстытуцыя... Не халеры. Прям моцная штука. Давайте возьмем. Вот это фінес, пальчатачкі. Але, блин, я ж не замяню ніяк. Складана як. Ладно. Просто усе гэтыя прадметы, яны рэальна не только замяняюць што-небудзь. Угу. Ну так, усё там. Ну добра, давайте вось гэтыя... О, дарэчы, можа быць яшчэ вось, смецце. Оп. Што я хацеў? Гэта перадаць зараз чырвонаму прынцу. Так, чырвоны прынц стае прані. Правильно? Правильно. Цудоўна. Яшчэ і са здольнасцю суперкандактар. Добра. Звышправаднік. О, яе я бы вынес на гэта самае, на панельку. Вось гэта. Вось так. Можна ляснуць. А, нешта яно слабенька будзе. Так, вельмі слабенька. Можна нават не напружвацца наконт гэтага. Добра. Так, і по плану ідзем вось у гэты маёнтак. Блин, на жаль, мы не толькі каб яго паспеем сёння. Я думаў, што мы яго хаця бы часткова зробім. Але у Кема нейкі бяздомны проста. Як у магістра, так і у Кема раптоўна бясконцы нейкі дом. Ледзя густа. Прыгожа апранутая дварфійская жанчына ляжыць на камянях, п'яна смяючыся самой сабе. Так. Кажа, што яна занадта добра апрануцца, каб быць... Заўважыць, што яна занадта добра апранута, каб быць нейкай проста п'янчушкай. І спытаць, што з ёй здарылася. Ой, хацелася, каб я была бадзягай. Тады бы я ўжо дома была. Смяецца. Не, я была на шлюбе, на веселье. Яны выкинули мяне, сказали, что я тут, я им там сцену устраиваю. Сказать, что на какое-нибудь веселье. Звычайное. Добра. Не, як гэта... Хтосьці там мясцовы алхімік женіцца на дачцэ нейкага вялікага знакамітага гандляра. Так, мы ждаем трапіць на... Блин, мы можем і так трапіць на вяселле, у нас ёсць дазваленне. Як яна туды ўвогуле трапіла, яна можа камусьці прыходзіцца сваячкай? Ну, яны бы малаверагодна бы выкінулі бы кагосьці сваіх, так? Я амаль не ведаю нікога з іх. Сябры, сяброў і калегі. Ці магу я ўзяць і запрашэнне, калі яно ёй больш не патрэбна? Чаму мне гэта зрабіць? Сказаць, што ёй было бы непрыемна пасля таго, што здарылася, калі яна пратрэзвее. А калі яна дасць нам гэтае запрашэнне, будзе... А гэта будзе яшчэ адна мелкая рэч, з якой не прыйдзецца разбірацца з раніцы. Добра. Не толькі нам патрэбна, але давайте зробім. Так. Мы можам зайсці ў любы момант, але я тут навокал. Пахаджу. Так, гэтая брама закрытая, прям закрытая. Каралевскі ахоўнік. Ахоўнік каля брамы стаіць з прафесіяналізмам. Так. Божух, так пабудаваны сказ, што яго з разбегу не перакласці.
Так, ахоўніца каля брамы стаіць з такой паставай, якая падыходзіць яе з прафесіяналізмам, які падыходзіць яе каралеўскай уніформе. Але калі яна кажа, яе голос дрыжыць. Штосьці яе вельмі напужала. Праходзьце, няма тут на што глядзець. Спытай, што там адбываецца. Ты дакладна не ведаеш ведаць. Не, дакладна не жадаеш ведаць. Калі у цябе там былі справы, то ідзі праз галоўны ўваход за вуглом. Інакш проста сыдзі, не перашкаджай нам. Скажи, што нам патрэбна паразмаўляць з Майклом Росам. Нахіліцца, сказаць, што лохар даслаў нас. Яна доўга на цябе глядзіць, а пасля гэтага гэтая брама зачыненая. Гэта добра. Я зразумеў, яна здзекуецца. Гэтая брама закрыта. Ты павінен пабачыць ахоўніка у галоўнай краме, разумееш? Табе патрэбна паразмаўляць з ахоўнікам у галоўнай краме. Добра, а зараз ідзі. Добра. Яна нахрен не ведае, хто такі лохар, нават калі ведае. Добра прыкідваецца. Скарысталіся інцірозам станам. Яна была не супраць. Яна шчыра аддала нам сваё запрашэнне. Мы можам гэта самае пракрасціся, але зноў жа у нас ёсць доступ, мы можам проста ўвайсці. Краме, ну тут жа, блин, у меня узровень узлому нізкаваты. Крама просто гэта ж тыпу гандляр нейкі, і там алхімік, і я так разумею, што гэта маёнтак, які просто здаравенны маёнтак, які знаходзіцца па-за крамай. То бок, калі я прайду праз краму, то я траплю ўсё роўно абыйду гэта ўсё. Вось то бок, вось оно. Вось яна крама. Вось яна. І то бок, калі я праз яе прайду, мяне прапусціць. Ну, нават бачна. Добра. Так і зробім, як нам парэкамендавалі. Параэлі. Так. Броня дворфа выглядае так, быццам бы яна важыць паўтонны. Але ён рухаецца з пужаючай хуткасцю, пужаючай лёгкасцю. Вы заўважаеце яго сімваль, аскаліўшыся воўк. Аглядайце краму, калі пажадаеце. Сказаць, што мы тут прыйшлі паразмаўляць з Майклом Росам, нас заслаў лохар. Тады табе прыйдзецца паразмаўляць з маім калегам унутры. Так. Кіўнуць у бок яго значка. Што ён азначае? Ён выкарыстоўваецца і настолькі, наколькі і становіцца вышэй, настолькі, наколькі гэта магчыма для дворфа. Я член гэтага самага асобага атраду каралевы яе каралеўства каралевы Юстініі, асобны афіцер, ранг 1 сэр. Што спытаць, што член каралеўскай гвардыі робіць так далёка ад каралеўства? Я не магу магчымасці такое абмяркоўваць з вамі, сэр. Праз яго візар вы бачыце толькі яго вочы. Але штосьці ў іх трохі падманвае яго стальную паставу. Пачаць размаўляць самым сяброўскім голасам, які бы ён як бы не гучаў, спытаць, ці каралева знаходзіцца ў Арксе.
The guard's breath catches. Яго подых перабіваецца. Ён сціскае заплюшчвае свае вочы, расплюшчваючы іх з болячу. Калі ён кажа, яго голас пераходзіць на шэпт. Калі ласка, спыніся размаўляць, калі ласка. Гэта дзень вяселля дачкі гандляра Роса. Яе каралеўская высокасць Юстінія, Breath and Balm of Duna. Пожухна, я карацей, Дюна гэта багіня дворфаў. Сказала, каб мы абаранялі браму. Што? У вас не атрымалася? О. Ён гэта самае, ён выдыхае з гэтым самым, з болем. І у нас не атрымалася. Пачакайце-ка. Не, пачакайце-ка. Я падумаў спачатку, што з каралевай Юстініяй нешта адбылося. Але яны павінны былі абараняць браму, і ў іх не атрымалася, што здарылася. Паглядзець за ахоўнікам у краму, то бок сама каралева там. Мне сказалі, што Юстінія ў бяспецы, дзякуй багам. Але ці ўнутры яна пасля ўсіх падзей, я гэтага сказаць не магу. Я малюся, што Рос знайшоў ёй падыходзячае месца, каб схавацца. Усё каралевства магло б быць згублена для пачвар бездання. Там і тады. Непрыемна гэта чуць о том, што паміраюць яго людзі. Я так разумею, пачвары бездані прарваліся туды. Я таксама, сябра. Я таксама. І ведаеш, што самае смешнае? Праца ўсё яшчэ працуе. Ты можаш пра гэта паверыць? Праца ўсё яшчэ працуе. Давай, ідзі, закупіся. Начмараць. Should do a stock take. Maybe tidy the shelves. Oh, didn't see you there. Sorry, it's been quite a day. You need a hand with anything? Let me know. О, выбачце, я не заўважу, як вы падышлі. Выбачце, я сёння быў складаны дзень. Мне патрэбна, калі вам патрэбна дапамога з чым-небудзь, калі ласка, скажыце мне. Так. Сказаць, што мы здзіўленыя, што крама не была зачынена на святкаванне. Я таксама. Я працаваў на Роса ўжо на працягу 10-годдзя. Так. Я бы хаця бы, я трохі напалову хаця бы чакаў запрашэнне на, сабе на вяселле, але нават з паловай Аркса, які ляжыць мёртвым у яго садзе, ён усё яшчэ жадае, каб крама працавала. І потым зноў. Калі я быў бы на вяселлі, факт таго, што босс любіць лічыць свае пенні, грошы, магчыма, адзіная прычына, чаму я ўсё яшчэ жывы. Блін. Job's the job, though. Can hardly leave Arks with naught but empty pockets. Што я не ведаю наконт пачвар бездані? Не тое, каб шмат. Усе былі ў садзе падчас вяселля. Я прыглядаў за крамай, потым ахоўнікі былі паўсюль, але гэтыя пачвары проста прабіліся скрозь іх, як скрозь масла. Босс сказаў трымаць дзверы адчыненымі, але калі шчыра сказаць, мне дрэнна нават стаяць тут. Так, малюся Дюне, што канец дня працоўнага не можа быць раней, чым, я не ведаю гэту працу. Хацелася б хутчэй канца дня. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Hold it right there. Private wedding party.
Так, а ну-ка трымай, стой там. Прыватная вечарына вясельная, ніякага ўваходу. Сказаць, што мы тут, каб дапамагчы змагацца з пачварамі бездані. І дзе ж ты быў, калі ты быў нам патрэбны герой? Пачвары бездані мёртвыя. І палова гасцей з імі. Табе патрэбна адпраўляцца па сваіх справах. Так. Сказаць, што мы прыйшлі ад лохара. She looks you up and down. Не трэба падманваць яе. Скончыўся працоўны дзень. Віншую, Арыгана. Віншую. Яна аглядае цябе. Лохар адаслаў цябе? Ты спазніўся. Але спадзяюся, што гэта добра. Я адчыню дзверы для цябе. Добра. Пропусцілі нас унутр. Сквайр. Хто ты? Іслагал. Яшчэ адзін сквайр. Тетушка Он. Доріан Гал. Чакайка, Сахейла? Там Сахейла, до речі. У порту просто стаіць з іншага боку. А мы мимо яе прайшлі. А, не, почекайте, мы там не былі. Не, мы там не былі, гэта кафедральны сабор. Добра. Окей, цікаво. Яшчэ дойдзем да яе. Так, хто у нас тут? Блин, я нешта згубіўся крыху. Мы прайшлі вось сюды. Ага, ўсё, зарыентаваўся. Не халерую торт. Добра. Жывая? Так, жывая. Жывая гэта Сахейла з яшчэ самага пачатку з Форт Джой. Сляпая, бачачая, як яна, сір, па сутнасці. Так. То вы усе гэтыя людзі. Іслагал. Божух, нам не шкада. Адкуль мне было ведаць? Яна глядзіць на цябе шклянымі вачыма, выціраючы свае пакрытыя слязамі твар, гэтым самым сваім, забыўся слова, слів. Рукавом. Добра. Павіншаваць яе. Пачакайце, а мне просто ці жывы яе муж, я не ведаю, тут же разня была просто. Так, мы чулі наконт трагедыі, нам шкада. Я не ведаю, як такое могло здарыцца. Хто мог прадбачыць гэта? Яна глядзіць сабе на ногі. Глядзіць на свае басаножкі, якія пакрытыя крывёю. Яна зноў пачынае плакаць. Я павінна быць такой шчаслівай, усе павінны быць такімі шчаслівымі. Але нават перад тым, як у нас атрымалася парэзаць наш торт, пачвары бездані былі ўжо паўсюль. Мы ледзь трапілі, дабеглі дадому. Але не ўсім так пашчасціла. Я толькі, я ледзь магу нават думаць аб іх. Так. Я памятаю, хто такая Сахейла, але у нас тут шмат трупаў, думала, яна сярод іх. Не, жывая. Там з іншага боку ходзіць на іншым беразе, у парту. Адразу ўдава, магчыма, яна яшчэ не гэта сама, не сказала. Дайце-ка момант. Штуку зраблю. Так. Здзівіцца і заўважыць, што пачвары бездані з'яўляюцца толькі там, дзе карысталіся крыніцай. Аб чым ты хочаш сказаць? Мы гандляры, не містыкі. Ты бы лепей пабачыў гэтых пачвар бездані. Уся гэтая кроў і гэтая смерць. Яны не заслухоўваюць
Ми не заслуговуємо. Buries her head in her hands, sobbing Яна знову плаче. uncontrollably. Добре. Так, мужа поблизу не бачно. The woman cries on. Так, вона просто плаче. Добре. Сквайр. Lord, I beg your pardon, but the feast has been cut short. Добре. Со мною ніхто не ожидає розмовляти. Voidwoken. Не то, як щось корисне, покуль довідався. Ти, Доріан Гал. Ah, you. А, ти. The noble-looking dwarf beckons Шляхетно Ifan виглядаючий дворф. Ifan narrows his eyes, but strides over anyhow. А, почекайте, він до Іфана нахиляється, так? Іфан звужає в очі, але... Угу. Добре. Hard to believe you're looking Я не at познали a один wedding одного. party, isn't it? Складно повірити, що ти прийшов на весілля. My wedding. На моє весілля. He looks you over. Він оглядає тебе, його вусно стиснуте у But лінію. I suppose you're no stranger to mournful faces. Але я думаю, що ви добре знайомі з, як там, скорбячими тварами. Ну, кратей со скорбью. Сребраний икл. Правильно? Сказать, что это занадто сказать, что Іфан это наш, это самое, як писар, короче, можно ему так сказать. Добре, давайте. Ты наш писар. The dwarf looks you up and down with a Іфан most чув? dubious look in his eye. Ён оглядає тебе з ног до голови самим дивним поглядом у своїх очах. Докладно думаючи, що ти трохи дурненький, ён усміхається і потім поворачується до Іфана. I know you're him. Я веду, что I это know you ты. can take care of problems. Я веду, что ты можешь разбираться с проблемами. Just the problem. И у меня есть для тебя якраз таки проблема. Вельми цікава. To be a particular kind of husband. Я жадаю бути вельми особливим мужем. Your particular talents to help me achieve this. Я бы мог бы скористаться твоими особливыми талентами, каб досягнуть этого. I need you to take care of my father-in-law. And Мне bring me his потрібно, will. каб ти розібрався з моїм father-in-law, як він? Батька жонки. Ось така, я просто забулося слово. Ось, і принести мені його спадщину. The dwarf winks in an exaggerated fashion, squeezing one eye shut so forcefully Ён it looks like his міргає fist just тобі swallowed an вельми eye. перебольшуючи, стискаючи одно вука так моцно, що виглядає так, быццам би його вука проглинуло собі, як це, його твар проглинуло одно вока. Взамін гэтага Іфан підіймає бриво, повольно. The man you speak of is not who I am anymore. Чоловіка, по яким ти кажеш, я йому вже більше не з'являюся. І знову таким чоловіком становиться я не збираюся для таких, як ти. Without another word, Ifan Без turns додаткових on слов, one Іфан heel поворачується and strides на away, leaving the aggrieved поворачується dwarf і spluttering сиходить, in his wake. покидаючи дворфа на місце. Ось так ось. Іфан просто таки, нахрен вас. Все. Завершення. Ну так, Will Testament, ну, мені слово, то, де підписано, куди йде яка спадщина. Заб'єм, ну, і короче, зрозуміло, ён зараз зрозуміло, навошта шлюб. Яго план выключна ў тым, каб раптоўна застацца са спадчынай. Так. Усё тут кранаць нельга, усё лічыцца крадзяжом. Добра, мы не кранаем. Майкл Росс. Добра прануты дворф, хутка ходзіць па пакою, азіраючы гэта самае, запакаваныя куфары, транкс. Ён з цікаўнасцю на цябе глядзіць, на яго твары заўважана заклапочанасць. Дзякуй, што прыйшлі. Гэта сапраўды магла б быць прыемная, прыгожая цырымонія, калі б толькі не гэта цёмныя часы, сапраўды цёмныя часы.
He quickly turns away. Ён хутка адварочваецца і заклапочана азіраецца у пакоі, штосьці пералічвае на сваіх пальцах. Спытаць, ці ён збірае рэчы, каб адпраўляцца ў дарогу. Ты паказваў сябе як сябра Дзюны, так што як адзін сябра другому я скажу, выбірайся з Арксу. Пакінь яго так далёка, як толькі можаш, і ніколі не азірайся назад. Я не магу сказаць чаму, але даверся мне. Просто зрабі гэта. І я ведаю чаму, таму што збіраецца атака. Яны збіраюцца па сутнасці гэты туман на смерці выпусціць. Так, спытаць яго, гэта не мае ніякага сэнсу, ён ужо збіраўся, калі мы прыбылі. Добра. Я толькі дабраўся да Аркса. Пакінь яго і ніколі не вяртайся. Я не магу сказаць, але даверся мне. Сказаць, што нам больш патрэбна інфармацыя. Калі тут ёсць небяспека, нам патрэбна ведаць, з чым мы маем справу. Не пераканалі. Слухай, мы абодва занятыя чалавекі. Але чаму бы цябе не быць занятым яшчэ небудзь, пакуль я буду занятым тут? Нас даслаў лохар. Я не выбачаюся, але мне пытаецца, я не веду ніякага, як вы кажаце, лохара. Сказаць, што каралева нічога добрага не задумвае. Шмат жыццяў можа быць згублена, калі ён нам не дапаможа. Да чаму? Ты божухна. Мне патрэбна перакананне зараз палепшыць. Пайду змяню сабе навыкі. Халера. Што не бяру, ўсё правал. Так, отправимся на Леди Помсту. Карыстаемся люстэркам. Перед этим я одну штуку яшчэ зраблю, оверлей приберу, потому что там есть магчымасць зламаць у гульні выгляд. Так, 8. Так. Захавацца. No one's ever regretted having extra help in a fight. I'll guarantee you that. Так. Здольности. Где там яны? Вось она. Знизим крадеж и перакананне подвысим. Будем с перакананнем. Узламывать просто уже у большасці сваёй не той, каб нам супер патрэбна. Ось, але я хацеў бы мець две гэтыя здольнасці, таму што я па сутнасці размаўляю гэтым же персонажам, і у яго жа ёсць гэтыя ж пальцы шкілетныя, якія не трацяць адмычкі. То бок замест адмычак мы каслявымі рукамі сваімі лезем у всякія дзюркі. Так, Аркс 8. Отправляемся назад. І зараз падыдзем зноў паразмаўляем там же. О, тут яшчэ пагандляваць ёсць з кім. А чаму, блин, астатнія адчапіліся просто. Можна было бы скарыстацца гэтым самым, конечно, пірамідкай, паскорыць. Так. Рабі пафосны скриншот з гэтым самым, з якім, з Фейном. Ён там даволі прыгожы быў у моманце. Тык. Дзе там гэты? Што? Парсючок Люлябель? Божухна. Што у вас там адбываецца? Так, я скажу ті ж самі речі.
Сказаць, што ён тут куды ты сабраўся, інтэлект, пераканалі. Say what you like. Кажы, што пажадаеш, рабі, што пажадаеш, але мае вусны закрытыя. Калі я каралеўская даведаецца, я... О, халера. Mikhail bites his lip in an effort to keep it Майкл from flapping further. кусае свае вусны і у спробе схаваць тое, што ён не дазволіць ім зноў штосьці We're прабалбатаць. both busy men. Мы абодва занятыя чалавекі. Ну, добра, вось, лохар. I'm afraid I Ёсць на яго не пазнае, сказаць, што Краева нічога добрага не задумвае. Можна згубіць шмат жыццяў, калі ён не дапаможа нам. He peers into your eyes, Ён глядзіць табе ў looking for a вочы, sign of honest intent, шукаючы там прызнак шчырага намеру, і задаволены яго твар When the расслабляецца. crackdowns and decrees came, I defended her. Калі пагромы пачаліся і выйшлі загады, я абараняў яго. Калі яна выкінула майго кузена Маркуса, я прыяднаўся да яе ў апладзіраванні. Ну, я хлопаў у далонію пры гэтым. Але гэта новы яе план, я спадзяюся, але так. Вось, гэта новы яе план, я вельмі хацеў бы у гэта не верыць, але туман смерці, штосьці не так. She's tuned me out. Well, she's tuned everyone out. Everyone but that advisor of hers, that Яна Ismail. нікога яна перастала мяне слухаць. Яна перастала каго-небудзь слухаць, акрамя гэтага яе дарацыі Ізбейла. Так, добра. Просто каралева дворфаў, яна па сутнасці напрямую таксама з чорным колам звязана. Вось, жывы парсячок, так, парсячок жывы. Вось тут знаходіцца, спіць, адпачывае. Спадай наконт Ізбейла, хто яна такая і адкуль яна Hell ўзялася? if I know. Каб я ведаў. A terrible Жудасны answer, адказ, але гэта ўсё, што ў мяне ёсць. But it wasn't long after she started hovering around Justinia that things started to change. І не так доўга пасля таго, як яна пачала тусіць каля каралевы Юсцініі, справы пачалі змяняцца. З Юсцініі заўсёды было складана, калі ты разумееш аб чым я, Never heartless. але ніколі не I don't know what her бессардэчна. endgame is. Я не ведаю, куды яны I don't want to накіроўваюцца, be anywhere near when it begins. але не жадаю нават і блізка дзесьці знаходзіцца, калі ён пачнецца. Сказаць Росу, што мы зробім усё, што магчыма, каб паспрабаваць пераканаць Юсцінію і скончыць яе планы. She's holding court in the sewers. If you can Яна believe it. утрымлівае увесь корт, ну, Pull out the королевскую victim code, карацей, ring the bell, open the way гэтую for you. пожух на двор, каралеўскі двор, вось, у каналізацыі, калі ты гэта можаш паверыць. Ідзі ў мой подпал, выцягні вінтажнае, якое называецца Лулабель, і яно адчыніць для цябе шлях. Пачогаць парсючка паспрабуем. Мы ж можам размаўляць з жывёлкамі. You'll know where to use it when Ну, the і вазьмі time гэты comes. ключ. Ты даведаеш, будзеш ведаць, калі ім скарыстацца, калі прыйдзе Is час. there more you need from me? Ад вас што-небудзь яшчэ патрэбна? Ну, вам яшчэ што-небудзь патрэбна ад мяне? Yes. Наконт каралевы. Hurry it Добра. along. Не, мы ўжо ўсё ведаем. Мы насамрэч тут уже, мы ў каналізацыі той былі. Мы не дайшлі да каралевы Юсцініі, проста мне было адчуванне, што я ўжо занадта палез. І там, дарэчы, можна прабрацца па калідорах партрэт Лулабель. Is the pig in this painting wearing a crown? Someone must really love the little porker. Здароў. You've come to serve, yes? Excellent. Ты прыйшоў прыслужыць, так? Цудоўна. Прынясі ка мне мае гэта самае сліперс, як яны, шлёпкі. А ну-ка паспрашайся. Як гэта, скрыжаваць свае пальцы за спіной і пакланіцца. Так, як пажадае місус. Do hurry. My hooves are shivering from the chill. Yes. The Так. Добра. Да, ты асабліва не паразмаўляеш, я так разумею. Рок-крок. Ты не паспела... ты не паспела дадому, я зразумеў. Я думаў, што ты ўжо дома. Чамусьці, я не ведаю, адкуль мне гэта ў галову прыйшло. І ты па дождж... Ты зараз на вуліцы дзесь? Па дождж трапіла? Я зараз дэтэктую на запісе глядзіць, аб чым гаворка, карацей. Рэгана адправілася пасля працы дадому, і дождж пачаўся. У транспарце. Блин, ну, яшчэ не так дрэнна, скажем так. Так, а дзе я тут спуск бачыў?
Як тут, я ж ніяк випауз, правильно? А я не ў гэтай часткі дому быў. Я, по-моему, у гэтай частцы дому быў. Justinia's dead father. The shorter they come, the quicker they fall. Фраза была просто огонь. Есть фраза, чем выше яны становятся, тым мацней яны падаюць. Так. Чым ну, типу, у сэнсе ж таго, што чым далей ты забярэшся, тым балючэй будзе падаць. Чырвоны прынц пракаментаваў смерць старога дворфу отца Юстінія яшчэ. Зараз я, каб не перашкаджалі. Чым карацей яны становяцца, тым хутчэй яны падаюць. Скрадзем будзе кампанія для Сіралоры. Блін, было бы смешна. Прям было бы смешна. Але, на жаль, не думаю, што гэта так працуе. Так, вось тут можна спусціцца. Вось он спуск. Але давайте сходзім на задні дворик. Я ждаю глядзець гэту тэрыторыю. You recognize the trumpet. This is the Queen of Pearls, playing a fanfare for her lover, Duna, the god of all dwarves. Што гэта? Туторыял праверка атрыбутаў. Упершыню за ўсю гульню ёсць праверка атрыбутаў. Так, это Виц. А Виц у нас есть Ифана. A statue of a trumpet-playing dwarf, but something about it smells... The stone smells of granite and rosewater, but beneath the aroma, a familiar smell lingers. Ён адчувае туман смерці. And then you see it. The horn of the trumpet connects to a pipe. The pipe disappears into the Туман, уся гэтая канструкцыя, яна зроблена так, каб выпускаць туман смерці. The scent of death fog. Пах тумана смерці выходзіць з-пад зямлі. Окей. Калі ў Baldur's Gate 3 гуляць за Гейл, у першым акце лагер прыйдзе Тара. Так. Калі гуляць за яго, я бачыў нават збоку, калі за ім проста назіраць, можна пабачыць, як ён сколькі размаўляе ў пэўны момант. Вось, то бок гэта нават не напрямую з ім узаемадзейнічаць абавязкова. Ну, в сэнсе не абавязкова быць ім. О божак, у Ифана зноў перагруз. Давай-ка, Ифан, я не ждаю прерывацца зараз для сесіі закупаў. Давайте чырвонаму прынцу скінем. So much death on such a lovely day. Опс. Я дакрануўся да тарта, і ён выбухнуў, вылецелі лялькі. Окей, цікава. Так, яны баяцца полымя. Добра. Оу. Вось так. Яны яшчэ і выбухаюць. Добра. Яшчэ 2 мінус. І той занадта далёка. Давайте хуткасць на Ифана. Вітаю, вітаю рейдераў, вітаю деда Максима, вітаю ўсіх. Мы насамрэч таксама... ну не, яшчэ можа 15-20 хвілін будзем гуляцца, але у нас па сутнасці на вяселлі адбылася разня. І яшчэ і наверх гэтага тут запланавана поўнасцю знішчэнне цэлага гораду. Вы бачым, мужик, тут толькі што з старта вылезлі пачваркі мелкія. Вітаю, дед Максим, вітаю, паладзін, вітаначкі. Мы сёння, па сутнасці, што мы рабілі, гэта разбіраліся, што ў лорда Кема было ў подпале, і я думаў, што мы, па сутнасці, хуценька яго скончым, але не, яно было значна даўжэй. Мы такога рознага нават даведаюся. Калі баіцеся спойлераў, лепей сыходзіць зараз жа. Але сутнасць такая, карацей, паладзіны
як і магістры, ну магістры мы гэта раней ведалі, але як вызначылася, паладзіны таксама працуюць з богам каралём, а гэта па сутнасці яны працуюць з безданню і на бездань. Яны нават разам працавалі. Нягледзячы на тое, што ў горадзе адбылася разня паміж паладзінамі і магістрамі за тое, што магістраў раскрылі ў тым, што яны працуюць з безданню. Ну, там чорнае кола па сутнасці, гэты культ. Вось. Але і паладзіны тыя ж самыя чэлы, па сутнасці. Усё лухта, паўсюль мудакі. Вітаю, ПРС СЛВ. Вітаночкі. Кадаю я сябе кампанію, дзе адзін з сваіх герояў нясе на руках гэтую шматкілаграмовую прыгажосць, бо я настамілася, капыты баляць, а тут бруты навогул, ідзі раўней, не трасей каралеўскую асобу. Было бы смешна. Я думаю, што яны бы маглі... Яна проста трошкі настолькі не... Яна настолькі не да месца, што мне падаецца, можа быць, яна нават задумвалася потым як жарт, ну, такі надоўга, проста што, ну, не сталі губляць шмат часу на яе распрацоўку. На Нэнсі Дрю Trail of the Twister адпраўляецца 500. Дзякуй вялікае. 120 стрымаў стрык. Віншую. Галаў паладзіна аказаўся казліны. Ён сам мудак. Засланы казачок. Не, ён там літаральна там ляснуты. Што тут адбываецца? Гэта, дарэчы, каралеўская гвардыя дварфійская і прыбег правяраць, што тут адбываецца, таму што мы торт на вяселлі пакраналі, а з яго повылетала рознага. Што тут адбываецца? Табе не хапае на сёння трагедыі? Сказаць, што там была засада, і спытаць, адкуль прыйшоў торт. Ён аглядае рэшткі былога тарта, а на яго трапляе паразуменне. Гэты торт. Ён прыйшоў ад доктара з лістом віншаванняў. На яго было вельмі прыемна глядзець. Але вяселле скончылася яшчэ да таго моманту, калі нам нават паспелі яго разрэзаць. Пачвары бездані. Сабатаж. Дрэнны торт. Хтосьці вельмі раззлаваўся на нашу маленькую леді. Спытаць, што ён ведае пра доктара. Не той, каб шмат людзей бачыла яго твар. І ніхто не ведае яго імя. Ён адказвае толькі свайму пасланніку. Людзі ў горадзе кажуць аб ім, што ён дзіўны. Ну, яны добра аб ім кажуць, што дзіўна, калі аб гэтым задумацца. Вось яно, верш. Абожгна. Ён адчыніць твой жывот і напоўніць яго жыле. Доктар прыйшоў. Ён адрэжа твае пальцы і уваткне табе іх у нос. Доктар прыйшоў. Вось такая штука. Цікавыя скульптуры, дарэчы, дварфікі. Так, дварфікі і гэты самае. Вось канкрэтная гэтая дварфіка павінна насамрэч гэты механізм, які павінен быў туман смерці выпускаць сюды жа. Я чуў, як дзіцё пела гэта не так даўно. Яе маці пачула гэта і збіла яе за гэта. Гэта было смешна, я павінен прызнаць. Так. Скажы мне ўсё, што ведаеш наконт доктара. Не шмат магу распавесці. Ён проста доктар. Ён амаль ні з кім не размаўляе, і мала хто жадае з ім размаўляць, акрамя тых выпадкаў, што яны ў адчаі. Ніхто не ведае яго імя. Мы ведаем. Яго імя Арганалік, які знаходзіцца ў целе доктара, які раней займаўся тым, што лячыў людзей ад... Ну, ратаваў людзей ад дэманаў, наадварот. Ось такая штука. На ІТ адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікае. Не тое, каб я не скажу, што я б цябе ў гэтым вінаваціў. Я не жадаю падацца нелаяльным, але усе гэтыя вяселлі дварфійскія нават для дварфійскай вяселля гэтае было занадта крывавае, чым трохі больш крывавае, чым звычайна. Да нармальна, карацей, гэта крышачку трохі пайшло не так. Вока адвалілася ў кагосьці.
Так, святая книга. Такое адчуванне, што тут можа адбыцца бойка. Таму што бачыце вось эту пляцоўку, напрыклад. Ідэальна для таго, каб ну, удзельнічаць у бойцы. Хаця з іншага боку, зноў жа, можа быць нашы папярэднія дзеянні той, хто праходзіў. Это можа быць некалькі разоў нават. Ці адрозніваюцца дзеянні ў залежнасці ад таго, ну, тыпу, падзеі ў горадзе, ад таго і стан горада ўвогуле. Ад таго, як ты праходзіў папярэднія акты. Таму што у мяне такое адчуванне, што гэтае вяселле можа быць нармальна прайсці, не? Ну, у яго ёсць шансы нейкія. Так, вінчык тут. Стан горада аднолькавы. Шкада. Хаця, я думаю, можа быць, было такое жаданне. Просто, ну, некаторыя штукі, яны там прям адчуваюцца, як у Baldur's Gate, што ты прыходзіш і, па сутнасці, гэта ад тваіх рашэнняў стан некаторых сітуацый. Ой, блин. Так, гэта закрыта, і яно прывядзе мяне ў той пакой, у якім я быў. На From Dust адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі. Опанькі. Можна выкапаць. І там гэта будзе іншы дом. Усё, то бок я, атрымліваецца, гэтую паверхню ў гэтым доме агледзеў ужо поўнасцю. Літаральна просто мяшок з золатам закапаны. О, дарэчы, яшчэ адна пачвара бездані. Ліст. Так. Добра. Гэта падказкі, тое, што мы даведаліся ад, ну, Олдара Маёнка, ад Майкла Роса. Мы, па сутнасці, зараз з нататкі даведаліся. Усё тое ж самае. Давайте тэлепартуем гэтую пачвару бездані. Не бачым. Я просто не бачну. Ну так, і ўсё, і як бы не пабачыш. І не тэлепартуеш. Хацелася б. Ну ладно. Добренько. Тады лезем уніз. Уніз мы ўжо лазілі, калі што, каб вы разумелі. Тут цікавая штука адбываецца зараз. Я тут быў. І не тое, каб тут шмат я знайду, па сутнасці. Ну, блин, я ўжо мне ў кішэні скончваюцца. Вось нават абабраная частка прадметаў. Пачакайце-ка, мне сказалі, тут можна проста праскачыць праз верх, не абавязкова штосьці, нейкі пазл вырашаць. Але тут павінна быць каралева гэтая. Мест Малбек. Добра. Цікава, Акім Рабаст, Амадеус Unending Wine Bottle, Донна Супер Вайн, Шато Фламінія 31, Люлябель Ханіван. Вось она. Оп. Спростить задачу, залазить туда-сюда. Я просто не раскрыл для себя, что есть такая хрень. Тут мы так само были. Так. І гэта праз пасткі, але мы прыйшлі зусім іншага боку. Тады. Так, тут можна праскочыць, дарэчы. І тут праз пасткі пралезці. Але няма неабходнасці ніякай. Можна ж... Вось у гэту, давайте ў гэтую частку сходзім. Вось гэту частку я не чысціў яшчэ. Гэта, па сутнасці, каналізацыя, і мы прыйшлі вось адсюль. Вось з гэтай часткі, мы поўнасцю ўжо агледзелі ўсё, акрамя адзінае, што не пайшлі глыбей. Там можна было пайсці глыбей, я забіў. Я вырашыў, што хопіць. Вось. Так, захаваць. І тут былі запасы тумана смерці якраз такі. Так, Іфан. Скачы сюди. Careful. I
I spotted a trap. А. Як жа добра, што ў Іфана ён лётае, па сутнасці. Яму не патрэбна ніякай праблемы, ён просто ўзяў ды прыляцеў. Ідэальна для абыхода ўсіх пастак. І ён яшчэ і уважлівы, так што... О, пацучок. Вось толькі размаўляць з ім я не змагу. Давайте-ка тэлепартнемся да яго. Оп. А вось зараз мы можам паразмаўляць. Пацучок, ідзі сюды. If I were the queen of rats, maybe I'd have a best friend who secretly wanted me dead too. Калі бы я была каралевай пацукоў, магчыма, у мяне таксама быў бы лепшы сябар, які ў сакрэце хацеў бы мяне забіць. У дворфаў дворфам дастаецца ўсё вяселле. Усё вясёла дастаецца дворфам. Добра. Як мне трапіць на іншы бок? Ось так зробім. Мне такое подозрение, што эта штука павінна просто адчыняцца. Тут павінна быць рычаг альбо нейкая штука, каб націснуць. Штаны ўсе мокрыя. Ну, гэта самы час перапрануцца. А то не хапала яшчэ, ну, і узяць ды прастыць на заўтра, блин. Увогуле лухта была бы. Так. Это отправляется Ифану. А, ну гэта мы і ёсць. О, вы глядзіце. Посылочка на Dark Souls. А можно присесть? Типу анимация сесть. Не? Немагчыма. Блин. Меч у камні? Не, там меч у тым самым. Боже, як же называется? Вогнішча. Ось. Меч у вогнішча, так. О, на лидерство. Довольно неблагие. Давайте телепортуем усіх. Сюди. І зараз за червоного просто принца погляджу. Блін, гэта не туди. Нехай Лоїс отправиться. Так, ось яму. А, у яго Lucky Charm, а у кого лідерство? Бартер. А, не, ён яшчэ і на некалькі ўзроўняў ніжэй, так. Не, тады не падыдзе. Хаця і лідерство, конечно, прыемна. Ухіление, крыты. Не, отправляется Ифану просто на продаж. Я думал, что крутую штуку нашел, не. Ухта. Так. Ифан. Подскочи-ка вот сюда. И отрымай от Фейна бачення. Накладу нічого нема? Серйозно. Ладно. Я був упевнений. Мені 100% відчування, що тут повинна бути штука, про яку я повинен просто побачити. Як відкрити там двері, що-небудь таке. А, гэта не бачення було, гэта хуткості отримав, так? Блін. Так. Не то, ось так, давай. Ось гэта розум. Не, нема. Дзіўна. Вельмі дзіўна. Ладно, тады ён правядзе ўсіх астатніх просто, як звычайна. Будем хоценька скончваць ужо. Так. Тут пасткі. Легко, так? Просто взяли да пробегли. Так. І вось эту частку я не разглядаў. І мне падаецца, гэта якраз такі яно і ёсць. Астатні давайте пераправерым, ці я тут дакладна ўсё зрабіў. А! Штука, якую я забыўся. Фейн. Можа быць, духі ёсць. Няма духаў. Абсолютно няма. Тут цішыня.
Добра. Тады телепартуемся да Ифана. Яго немагчыма ўзламаць. Блин. І ў які мне момант я павінен. Так, добра, вось гэтае сховішча тумана смерці. Тут я праходзіў. Таксама. Там, спадзяюся, я гэта ўсё глядаў, так? Гэта у нас пасткі. Я мог бы прайсці вось тут. А, тут тупік. Усё добра. І гэта месца ўжо агледжана. Мой узровень узлому занадта нізкі. Дзякуй вялікі. Давайте за Ифана тады паспрабую абысці. А проста альтэрнатыва гэта вярнуцца ў гэта самае. Божах на як. На ледзі помсту. І змяніць свае навыкі зноў, каб узлом быў высокі. Просто не хочацца гэтым зараз займацца. А ё-моё, тут яго шмат чаго. Так, скок сюды. Вось. Абыход. Опанькі. Дзверы адчынілі. Вы паглядзіце на мяне. Так, туман... Что ты заўважыў? Што ідзе? А, на сцяне. Карацей, гэта самы туман смерці. Ну, калі толькі на гэтую самую. На ледзі помсту адправіць, правильно? Давай, чырвоны прынц. Набяромся яшчэ. Просто чаму? Да таму. Няма ніякага тлумачэння. Так, леді помста. Леді помста. І ти так само на леді помсту. Цудоўна. Усё улезло. З запасом яшчэ. Опанькі, і вось тут падышоў ключ. Які нам даў, ну, гэта, Майкл Рос. Майкл. Михаэль. Нават, ён так сябе вымаўляе. Малюнак бойкі. Вось спускаем униз далей. Пархангит. Что? Ну-ка. Нет? Зараз мы туда доберемся. Есть просто микро типу мяса. О! Чтоб ты не было. Поршня подобрана. Чому ти тут так дивно так знаходишся? А? 8. А, гэтая штука. А, божухна. Абсолютно бескорыстно. А так размешано, быццам бы тут нейкая подозровная супер-пупер секреточка знаходится. И уже не перший раз такое адчуванне. Морозивая гарбата, блин. У меня ж морозива, по-моему, нема. Захотелось раптоўна. Так. Блин, я ожидаю ўсё гэта пазбіраць. Я ведаю, што гэта абсолютно бессэнсоўна. Так. Па вазе адсартаваць. І гэта на ледзі помсту. У мяне пытанне наконт Сворнбрейкера. Тыя, хто ведаюць, у мяне другі Сворнбрейкер ёсць. Я магу толькі две цэлі, каго можна вызваліць гэтым Сворнбрейкерам, альбо яго можна прымяніць кудысьці яшчэ. Просто, ну, мне пофіг на гэту вінтіку. Я бы яе, можна, нават і не вызваляў. Вось. Хрен з ёю, але так... Толькі яе. Так, гэта адказ на што? З таго, што я задаў. Толькі яе можна вызваліць, так? Больше ніякіх варыянтаў не здаецца.
Толькі две цэлі. Зразумеў. Тады там пачалося. Або сябе. Ага. Там быў нейкі момант, што можна самога сябе тыпу чорнаму колу аддаць, але потым можна раптоўную здраду зладзіць. Тыпу такая камбінацыя складаная, так? Пра гэта гаворка. Да вас падбягае ахоўнік, і перад тым, як вы можаце зрабіць хаця бы рух, ён тыркае ў вас доўгім вострым кап'ём, які дакранаецца да вашай сківіцы. Яна бы ўжо выціснула вам кроў, калі бы у вас была кроў. Стой! Назови сваё імя, зараз жа. О, халера. Жанчына, опусти сваю дзіду. Так гасцей не сустракаюць. Ізбейл. Я не ведала, што ты настолькі добра ставішся да незнаёмцаў. Я што, калі нейкім чынам, як гэта, disappoint, расчаравала вашу светласць у мэтах бяспекі? Your Majesty? Вас пані, не, пачакай, вас пані? Як будзе вас пан, толькі жаночы. Неважна, карацей, ваше каралеўства, каралеўская высокасць. Зрабі, як яна кажа, апусці сваю дзіду. Так, добра, моя каралева. Хопа, захавацца. Моя рэкамендацыя пакуль прытрымаць касу. Добра. А са зверам, нагадай, а які канфлікт адносіны ў звера з каралевай Юстініяй? Ну, типу, што ўвогуле там за падзея? Я памятаю, што нешта мы ўжо абмяркоўвалі, гэта але вылецела з галавы. Блін, гэта дакладна нешта нейкай бойкай скончыцца, такое ў мяне адчуванне. Яшчэ ўнізе нешта ёсць, так глядзець. Вось, я проста не думаю, што я зараз буду разбірацца з гэтым. Гэта я пакіну на заўтра. Ой, да ладно, галаву яна мне знесе. Ён яе родзіч, і ён супраць яе тыраніі. Зразумеў. Вось гэта будзе цікава, конечно, сутыкненне. Добра. З тыранкай шалёнай мы будзем разбірацца заўтра. Я бы, можа, я ўсё забываюся тэлепартнуцца, ну, разабрацца з першым актам. Можа быць, мы гэта зробім першае, што зробім на заўтра. Але зараз пакуль што ўсё. Я буду зараз вас перадаваць. Я агляджу, хто ў нас ёсць. Боже, на якія вы гаварлівыя. Давайте куда-нибудь схавацца ад іх. Так, я гляджу, хто ў нас ёсць. Так, і я нікога не бачу. Радыёголас ёсць. Добренька, давайте паляцім да радыёголас. Вам я жадаю добрага дня. Мы побачымся з вами заўтра, мы будзем далей прасоўвацца ў горадзе. У нас, па сутнасці, засталося насамрэч не тое, каб шмат дамоў. Ну ладно, залежыць ад таго, якога яны па памеру. Так? Мы, па сутнасці, гэтую вяселле вельмі скарацілі. Ну, з-за таго, што мы перад гэтым яшчэ даследавалі каналізацыю і ведаем, што дзе, ну, па сутнасці, нам няма выбару, куды ісці ўжо было. Вось, але яно засталося. Наведаць дэмана, то бок арганаліка, штосьці падобнае. Альбо вядомага яшчэ як доктар, разабрацца з выпрабаваннем, якое чакае нас у кафедральным саборы. У нас ёсць дом яшчэ консульства і гісторыя цмокаў і нейкі яшчэ апошні дом. Я не ведаю, што за ён. Так, добранька. Адпраўляю вас да радыёголас. Вам жадаю добрага дня, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце. Ужо я веду, некаторыя адпачываюць, а калі вы працуеце, ўсё яшчэ добра вам папрацаваць. Мы побачымся з вами заўтра, і на гэта ў мяне ўсё, паляцелі.